such a good kid. Let's go grab a bite. Добрий раніці, добрий день, у кого раніця. Вітаю усіх, вітаю Теншик, вітаночки усім. Сьогодні у нас Death Stranding, нічого не зміняється, у нас по понеділках, авторках і середах зараз Death Stranding другі, ми проходимо і сюжет, і робимо додаткові квести, коротше, ну, усё адразу, усё комплексом. Вось. Акрамя гэтага яшчэ мы будзем заўтра, мы гуляем у Моцы магію 9, яна выпала на рулетцы. У пятніцу будзем гуляць у тое, што ў выпадзе заўтра. А у суботу на гэтым тыдні у нас будзе каап у Half-Life першым, збярэцца 4 чалавекі. Будзем сядзець гуляць, праходзіць разам у мод на Half-Life першы, які дазваляе праходзіць разам, плюс ён перабалансоўвае гульню так, каб у чатырох было цікавей гуляць, бо інакш мы бы там усё просто разнеслі. Вось. Гуляць у мод будзем, каап будзе у нас у суботу увечары, а 8 па Польшчы, а 9 па Беларусі, так што завітваеце, будзем разам сядзець, фігнёй страдаць. Вось. Добранька. А у Сэма у нас мы знаходзімся каля гары, і мы сёння хутчэй за ўсё будзем каля гор, нешта такое, будзем дастаўкамі займацца і крыху таксама сюжэт прасоўваць, калі нам будзе па дарозе, таму што у нас па сюжэце патрэбна новыя лакацыі, па сутнасці, падключаць. Як бачыце, надвор'е не вельмі. Мы зараз каля паляўнічага на прывідаў, вось каля яго тэрмінала, ён тут жыве, і мы даставілі яму, гэта дадатковы ўвогуле квест, мы даставілі яму прызнакі нападу на групоўку. На групоўку. Тут, карацей, дзесьці ў гэтай мясцовасці водзіцца прывідны яздок нейкі, не прывідны яздок, як ён? Безгаловы яздок, вось яны яго як лічаць. Ён, я так разумею, яны дзесьці, гэта насамрэч групоўка на матацыклах. І дастаўкі за гэтага ў гэты раён не вельмі ахвотна бяруць, таму што якраз тут як бы небяспечна. Мы можам дапамагчы разабрацца, што гэта за яны, нам трэба пацверджанне яшчэ і больш інфармацыі, і гэта ўсё дадатковыя квесты можна на тэрмінале ўзяць і даведацца, што ж там за такія безгаловыя яздуны гэтыя. Так. Давайте возьмем. Я думаю, гэта дадатковы, яно зусім не абавязкова. Так? Нам патрэбна схадзіць вось туды. Адправіцца ў кропку, вярнуцца. Нам гэта не зусім па дарозе, ну, па галоўнаму квесту. Але я думаю, чаму бы не, правильно? Давайте... О, я, можа быць, ведаеце, што зраблю? Я у сховішча тут пакладу свае квеставыя прадметы, мы ўсё роўно сюды вернемся, правильно? Вось, давайте возьмем... У нас усё гэта грузы, якія можна пашкодзіць, правильно? Мы просто складзем іх у прыватны яшчык тут. Гэта мы у заплечнік і пойдзем зробім квест. Гэта якраз такі. Потым вернемся за ўсімі нашымі прадметамі і даставамі. Туды і назад. У нас павінен быць масток, дзесьці наперадзе, праз які я перабяруся, я сам сабе будаваў мост, там я і перайду праз раку, мне не вельмі складана будзе. Альбо, можа, хтосьці з гульцоў яшчэ там пабудаваў масток, якім мы таксама скарыстаемся. Вось. Не ведаю, у чым сэнс будзе квеста і што нам спатрэбіцца дадатковага, я проста пакінуў усё як ёсць. У нас базавы набор з намі ёсць, як звычайна. Гэта лесвіца, спрэй і вяроўка. Дарэчы, Why don't we begin by considering what we already know? If nothing comes to mind, take a look at the order details to refresh your memory. так, ну можа па дарозе якія грузы яшчэ возьмем.
Ось там валялося. Дойдем до узбережжя і по узбережжю пойдем, бо там недалеко зона BT, а там уже будемо розбиратися. Ну, то бок, я просто не жадаю у зону BT уваходить. Вітаю, Регана. За кенгуру йдем? Ні, за кенгуру ми не йдемо, ми зараз спробуємо довідатися, що там за безголові їздаки, які нападають на перевозчиків. Ми до їх йдемо. Оп. І ось тут каля узбережжя ми і пойдемо. Там у нас є дорога. Чекайте, у який момент у нас там. А, гэта не та дорога, пардон. Гэта дорога, яку я побудував, так, і там мостки. Але мені потрібно по узбережжю ось туди йти. За вамбатом? Не. Безголові їздаки, нападаючі на місцевих портерів, кур'єрів. Под дождь, под усё тупаем тут. Может быть, будем час часу. Ну, там груз можно было бы забрать. Давайте заберем. Один я, може, помилку роблю, то мне ПК, по-моему, нема. Так? Просто... А, не, есть один. Калі нешта, ну, калі будзе по карку разваливаться контейнеры пачнуць, то варта было бы ўзяць ды і пабудаваць сховішча. За калай. Не, жывёлак, я думаю, трэба будзе зрабіць, можа быць, ну, не сёння, сёння мы будем як бы адначасовы сюжэт і дадатковыя праходзіць. Я думаю, можна на наступным тыдні зладзіць, ну, можа, один дзень стрыма ўзяць выключна пад дадатковыя квесты. То бок і жывёлак перавозіць, і дадатковыя квесты, ну, паляпшаць, скажем так, адносіны з усімі. У асноўным канцэнтруючыся якраз на дадатковых квестах, таму што, напрыклад, на самай першай лакацыі у нас шмат дадатковых квестаў, якіх мы проста праігнаравалі. Але мы туды, прыкладна туды будзем хутка вяртацца. То бок у нас будзе месца, каб вярнуцца туды. Таму што, па сутнасці, мы зараз, калі гораў будзем закрываць, мы набліжаемся зноў да пачатка Аўстраліі. Вось оно, мой масток. Мой план быў якраз таки да яго дабрацца і перайсці. Спадзяюся, груз не вельмі пашкодзіўся за гэты час, пакуль мы ходзім. Поблизу 10 ўжо BT ёсць. Дарэчы, а дзе яны? Як яны выглядаюць? Таму што няўжо яны паўсюль... Мы вельмі рэдка BT бачым, мне нават цікава іх побачыць. Вось прям даўно-даўно. А, гэта самае звычайнае. Альбо гэта гейзеры, гэта назіральнікі, не? Просто гэта не назіральнік, ён без вачэй. Блин. Яго гэтая сувязь. Оп. А что это? А чему они золотые? Давайте, у меня были кровавые гранаты. Яшчэ. Не халерай на хутке. Блин.
Там золотые нейкі цікавыя. Мо гэта і не назірае, нюхае. Ну гэта ў большасці выпадкаў мы пахнем не вельмі прыемна, я ўпэўнены. Вось гэта золотыя цікавыя, яны тыпу больш хіралія ў іх канцэнтравана. Бо яны нейкія хуткія. Бачыце? Вось прям хуткія-хуткія. На іх больш трэба гранат? Ну не ведаю, дарэчы, гранат выглядае столькі ж. То бок адна, але ў мяне палепшаная граната. Можа яшчэ ўдал... Ну нармальна так хіралі. Я не памятаю ў першай частцы шыра іх. Але прям хіралі нармальна так. Як вы бачыце. Цэлае поле. Ну, нормально. Ну ладно, пайшлі адсюль. А то мне трошки шкада груза. Яно не для таго я тут сабраўся. Мо змянілі, але яны дакладна былі. Ну, зноў жа, гэта мог быць дырэктарс кат. Таму што я, па-мойму, у першай частцы, калі гуляў у арыгінал, не дырэктарс кат, дакладна не было. Прям дакладна я могу сказаць, што не было. Нейкі тоўстенькі. Там, блин. Оп. Отрезал. Сувесь его. Добра. Пошли отсюда. А, гэта можа запад увогуле, не? Не, гэта чалавек тут нешта будуе. Недабудавана. Ну, вы бачым, мне тут не вельмі патрэбна такое. Плюс-мінус як золотую хіральную істоту даюць. А, ну добра. Просто нормально прям хіралія так. А ён мне спатрэбіцца. А ёсць месца дзе-небудзь, дзе няма дажджу, а? For now, why don't we go to the site of the last attack and see if anything comes to mind? Так. Ой. Так, усё яшчэ дождж. Давайте, можа, гэты пабудуем. Давайте сховішча пабудуем, таму што ўжо развалівацца рэчы пачынаюць. Прям нормально так разваливается. А дождь уже все и не скончивается, не скончивается. А, ну там было сховище далеко, але ладно, уже не побежим туда. Я памятаю их у горах для геолога. Но я не памятаю ніводнага, абсолютно. Яны маглі быць даданыя потым, але ну дастане другі нават без дырэктарс ката. У яго шмат чаго дадавалі пакуль ну просто патчамі. Прям нормально так. Груз для механіка. Нормально мы так набрались.
Тоўстыя таксама ў першай былі. Не, ну гэта, дарэчы, насамрэч нармальна. Ну, гэта было, яны ж розных памераў, усім, ну як людзі, карацей, яны вельмі разнастайныя біці бываюць. Гэта так. Это як бы нічога новага. Машыну можам нават узяць, але тут уже амаль дайшлі. Sam, the headless rider attacks were reported in this area. Look around. See anything strange? Машыны вось гэты упаўшыя. Чалавек припаркаваў свой. Зброя тут валяецца, давайте зброю забяром. Ой, бачыце матацыклы? Пенчаказаур тут яшчэ. Угу. Але тут под дажджом я сидзець не буду. Незразумела. Я не думаю, что тут на дворе изменится, потому что мне пытается гэта частка гэтага квеста. Я так разумею, гэтыя гейзеры з першай часткі могуць данесці цябе да міні-босса. А глядуны забіваюць адразу. Ага. Не было дажджу? Да вось, тады пачнем. Падказка не патрэбна. Я нават прагаварыў, але я ў гэты момант глядзеў чат. Нешта пра вечар ён казаў. Давайте пачнём, можа дождж пройдзе. Долмонта сам адказаў, але я ў гэты момант чат чытаў якраз такі наконт таго, што патрэбна падказка. Дождь не збіраецца скончвацца. Што? Чаму ён чырвоны? Не разумею. Мяне весяліла ў першай, калі ля першага выжывальшчыка на самой высокай гары навокал былі натыканыя захрашчыя грузавікі. Я ўжо не памятаю такого. Я дакладна ўсё адчыняў, паўсюль хадзіў, ну там, дзе ўвогуле галаву прыходзіла. Але вось пра грузавікі не памятаю. Тако магчыма. Блін. Да ё-моё. Да падаецца мне, я там пахадзіў нормально так. Ох, это камень. За гэты галаграм падавалася, што перада мной нічога няма. Ну? Ты немагчыма з ім узаемадзейнічаць. А ў чым сэнс?
Долман сказал обновить подеи. А у чым падзеі? Заказы. Так. Читаем. Было знішчана. А як я іх магу аднавіць, ну, па тыпу паўтарыць гэтыя падзеі, калі яны гэта самае. Просто я ж не ведаю, што адбылося-то, у гэтым праблема, не? Я ж не ведаю. Тыпу, як можна паўтарыць падзеі, якія мы не ведаем, як напалі. Ну, напад сам дакладна. Ну, мы ведаем, што напалі, і ўсё. Можа, нам на машыне патрэбна ехаць. Я не ведаю. What's happened to it? Don't tell me it's been hacked. А. When do highways float in the air? Up, up and away! Окей. Highway in the sky. And now we find ourselves trapped. You ready for anything, Sam? Окей. Окей. Ні халеры сабе. Let the headless riders get away. Welcome, Sam. I prepared this little stage here special for you and you alone. I know you're gonna make. О, блін. Що ти сам зробив? These must be ghost mechs? I suppose there were no headless riders after all then. We need to destroy them all. Let's get a move on, Sam. А я могу користатися зброєю? А як стрілять-то? Ага. Ось так. Ага, я на вуглі на інший трек перескочив. Это легально? Ого, ні халери. That's how you do it, Sam. Не то, що я чекав. Nice one. You're a pro. Мені там грузи пошкодили, які я везу. Ау! Отчепитесь. Экшон, вы поглядите на это. Зачем не то, что чекаешь от этого квеста? Отчепися. Ау. Вайбы Final Fantasy 7. Так.
Конкретно ремейка, калі быць дакладным. А дзе там яшчэ адзін? А, вось ён наперадзе ўсё яшчэ. Yeah, come on! You're one hell of a driver! Да ё-моё. Do you see it, Sam? One of them is different from the others. That has to be the unit that's hacked into the autopaver. Мінус один. Ай-яй-яй. Мне груз зусім гэтага не быў разлічаны. Каб здам яму грузу там, калі што, каб вы разумелі. А, астатніх бессэнсоўна атакаваць. Так, гэты мінус ужо. Што ў мяне ёсць? Шотган. Давайте, просто кулемет. Не бачу ні халеры. Это ж быў галоўны. Не? Это не ён быў? Отчепитесь. Шалёная. Так, мне патрэбна яшчэ зброю, не? Отчепися. Оп, ёсць. Well fought, Sam. Я ж налево поворачиваю, Сэм, Kill осторожней. every last one. Уф. Highway disappearing? This is good, Sam. Oh! Ah! Нечаканка, конечно. Seems the day is ours, Sam. Oh, what a relief to have made it safely back to the ground. There's no sign of our adversaries. The strange road has vanished without a trace, too. Everything seems fine now. Ну, добро. Go and give the ghost hunter the good news. Разобраліся з гэтым. Давайте скінем трошки то, што нам не патрэбна, таму што у нас трошки зброя, якая ўвогуле пустая. Навошта яна нам, правильно? Так. Зараз грузом разберомся. Так, это не патрэбна. Гэта амаль пустая, там 17 набояў, ні аб чым. Гэта таксама не патрэбна. Але... Не, давайте доедем, просто доедем до базы. Ну да, гэтага да чэла. Ён хоча сюда далучыцца, і мы просто перапрацуем гэта ўсё. В арыгінале таксама было, але не так эпічна. Ну, конечно, так. Там мне менавіта вось ремейк узгадваецца. Пригоженька, на дворі. Так. Ведаеце, вельмі раздражняе насамрэч гэта аўтаматычнае кіраванне. Яно як бы адначасова і крутое, калі ты не напружваешся і кудысьці проста едзеш. Але з'язджаць з трасы нават складана, нават калі жадаеш з'ехаць з трасы. Але я так разумею, патрэбна поўнасцю запавольвацца і толькі тады... А, блин, на тэрыторыю BT прыехалі.
Добра, што на гэта прывыднай дарозе знакаў не было. Угу. Дзякуй Богу. О, так, там залаты. Асторожна. Ён мяне не заўважыў, падаецца. Так, не, тут есть BT яшчэ. Давайте просто проигноруем. О, прям передо мною, не? А, гэта я про сетку зрабіў, вось чаму ён высунуўся. Грузы мои просто прям ушчэнт пашкоджаныя. А, трэба было, дарэчы, контейнеры можа падрамантаваць хаця бы. Ну да ладно, уже поздно, я уже приехал. Мне такого не ударить? Не, такого ніколи не бывало. Пошкодженные контейнеры. Тут спреем скористаемся після того, як підключимо Ghost Rider. Ghost Hunter, ви бачите. Паляўнічага напривідав. Ну, такое собі. Ну что? 2 зорки, калі ласка? Ёсть, нават там аль 3. Крутая місія, круты дадатковы квест. Адзіна я тупануў, не зрабіў скриншотика падчас той бойкі. Вельмі круто. Спецыяльны... А, ну добра, яшчэ дадатковы касцюм для леса. Маскіроўка. Гэта у нас Rocket Box. Rocket Launcher, ё-моё. Так. Ну, реально ракетная установка. Ладно. Можно налочить на цели. Вот это все. Отшмурить. Out here especially. Saw too many people cutting ties and keeping to themselves. Can't say any of us anticipated that the riders would be ghost mechs, though. And those mechs have something to do with Higgs, too. Isn't that right? Well, now that we know the truth of the matter, we can come up with ways to combat them and their tactics. Then, maybe it'll feel like we're actually making some progress at long last. You know, you've got the makings of a real ghost hunter. I've shared with you some schematics for my favorite tools of the trade. A rocket box and a camo suit pattern. The rocket box fires MP warheads. It's a portable, versatile weapon that's perfect for dealing with all kinds of enemies. Добре, нехай розказує, що є. It's a single-use weapon. All you have to do is aim and throw. It fires several projectiles at once, which can lock onto multiple targets in range. Though, if you want to pummel a single enemy with overwhelming force, well, that's a viable option too. It's great for incapacitating humans, killing BTs, or disabling mechs as needed. It's quick and easy to use.
so consider keeping one on hand for emergencies. Добра. Цікаво, як ён там па мерах. Ён хутчэй за ўсё М-ку будзе займаць, а М-ка гэта даволі нармальна так рыштунку. Ever since the Death Stranding, sightings of paranormal phenomena have been steadily increasing. Though a lot of these can be chalked up to simple misperception or misinformation. Among all these claims, tales of supernatural entities are especially common these days. And as a ghost hunter, I investigate the more promising reports to see if there's any truth to them. Unfortunately, it's not feasible for me to go out and do research right now. So I have to rely on others to do my fieldwork for me. Ён карцей правярае чуткі. Ён паляўнічна прывідаў у сэнсе таго, што ён зараз, калі шмат розных істот і рознай паранармальшчыны, па сутнасці ён проста правярае, людзі расказваюць рознае, і гэтым штосьці з гэтым можа быць праўдай. Ён пераправярае некаторыя з іх, таму што ну самыя такія цікавыя, якія могуць быць карысныя. То бок, ну па сутнасці ён як навуковец, проста як дэтэктыў вось такога плана, які пераправярае проста розныя чуткі, упэўніцца, што гэта праўда ці неправда, і потым распавесці пра гэта. I'd heard a few stories about the red-clad warriors before you came through. That Higgs might be the one leading them came as quite the shock. He's the same bastard that's been distributing weapons all over the place, right? Trying to get everyone to take up arms and sow discord. Forming lasting connections is out of the question if we can't find common ground. The spread of weapons and violence is a lot more terrifying than any sort of paranormal activity, if you ask me. Ці пасылае наіўных портараў правяраць. Ён, па сутнасці, так і сказаў, што ён сам ён зараз не займаецца, у полі не працуе, ён дасылае іншых. You've done some wonderful work for me, Sam. Ну, вот типу нас. So that I'd love it if you could continue. I intend to carry on with my research. There are a few things that I'm still pretty curious about. Maybe they're nothing more than baseless rumors, but if any seem promising, I'll contact you via the SSS. I hope I can count on you when the time comes. Good luck with your deliveries. Take care. Мне такая думка прыйшла ў галаву, там, каб здак карацей гэтаму матацыклу. Ён выглядае зусім дрэнна. У мяне такая думка з'явілася. Зноў жа не зараз, але можа у панядзелак можа быць. Паглядзім, як сёння у нас будзем, на якой ноце будзем скончваць. Я думаю, можа быць, аб'яднаем Мексіку. Мы просто літаральна да 5 ўсё дабіць. Я думаю, гэта не вельмі складана будзе. У меня зброя да халяры. Так, давайте мы гэта ўсё разбяром. Я спрэем яшчэ скарыстаюся. Так. Гэта не патрэбна. Не патрэбна. Это мінус. Ось, і ўсё гэта адпраўляем на перапрацоўку. Замест таго, што ёсць, мы давайте зробім сабе пакетаў з крывёю. Я зраблю сабе яшчэ 3, а 2 пакінем месца для тых, якія мы можам дзесьці падабраць падчас боек. Таму што, па сутнасці, яны гэтыя пакеты з крывёю шмат вельмі займаюць. Ну, яны шмат крыві, гэта шмат крыві, рэальна. Прям шмат. Так, што яшчэ ў нас? Дастаўка піца шэфу. Цікава, насамрэч. Можа быць, нават возьмем зараз. А нам дзесьці ў тым напрамку патрэбна і гэта самае. Дастаўку зрабіць і так, не? У нас галоўны квест. Десь туды вядзе. Так, трэба адрамантавацца. Дзе наш рыштунак? Ось ён. Як жа добра, што ён аўтаматам адразу назад паказвае, таму што, па сутнасці, амаль 80% часу вам гэта і патрэбна. Так. Это есть? Мне просто доставка... это докладно я не буду доставлять. Что у нас тут есть? У город. Механику. Механику, до речі, ще нечто подтвердить на доставку. Там так само есть. Пионеру есть. А головный квест это...
Выратаваць Timefall Resistant Эму. Эму, карацей, выратаваць. Пум-пум-пум. А месца-то не вельмі шмат. Так. То бок Эму можна падкрасться і... Блин, а што з астатнімі рабіць? Давайте іх даверым, а яны і так ужо пашкоджаны. Давайте даверым іншым. Піца-шэфу мы пакінем. Хранабіолагу... Так, а там пашкоджаныя кантэйнеры, не? Не, пачакайце-ка. Тое, што я вось з чым катаўся, тое нармальна так пашкодзілася сам па сабе. Піянеру адпраўляем. Гэта, механіку таксама. І Створкнот. Не, вось гэта ўсё мы давяраем іншым, няхай яны прывядуць. Мы пачнем з гэтай бойкі нармальна іх пабілі ўжо. А вось гэта мы забяром з сабой. Не-не-не, гэта не тое, што я жадаў. Я ждаў гэта забраць з сабою. Так. Гэта ўсё. Сюды? А кераміку мы... Можа перапрацуем яе? Альбо ў дарогу якую кінем па дарозе. Давайте з сабой возьмем, а там вырашым. Соромно самому несці. Так. Я скажу, што... Калі яны даставіць, я скажу, што гэта іншыя портары так зламалі. У гэтым план. Падаецца... Нормально. Мне яшчэ засталося трохі спрэя. Так. Вось адрамантавалі. Спрэй можна, дарэчы, таксама разабраць, ужо там 11 усяго засталося, новы сабраць. Ёсць? І... Так, проверяем стандарт набор. У нас есть... якора у нас нават 2 засталося. Цудоўна. Зноў жа квест сабе нагадаць. Дастаўка для піца-шэфа. Нам па дарозе будзе. Так што зайдзем. Зайдзем до піца-шэфа. Гэта ўсё. Давайте ў вазочак. Няхай у вазочку будзе. Вось ён камуфляж. Дарэчы, ён можа нам спатрэбіцца для эму. Лясны такія. Але ладно, халера з ім. Где наша веровочка? Звяжем зараз наш груз. Падабаецца. Так, і мэта. Ідзем да эму. І адтуль ужо вырашым што-небудзь. Так. Можа быць, варта для захоўвання груза машыну ўзяць, таму што дождж шкодзіць. Але я жадаю пахадзіць, вось у чым праблема. Давайте. Просто походим. Як варыянт, конечно, можна было бы вярнуцца да свайго мастка, які далёка, і потым перабрацца, але ну трошки лухта. Я лепей уже до конца ракі гэтага да самага яе пачатку дайду і ўжо абыду. Апрадаецца, прасцей нават будзе. Вітаю, пробай. Так, адрамантавалі ўсё, пабеглі далей. Ведаеце, што да мяне зараз дайшло? Абсалютна нечакана. Памятаеце, быў момант, калі Сэм пафарбаваў сабе валасы? Я думаю, гэта з-за Таймфола.
Гэта проста кроплі таймфола, якія на яго траплялі, і яго сівыя шэрыя валосся. Вось і ўсё. Мне падаецца ў гэтым прыкалдас. Раптоўна абсалютна прыйшла думка такая ў галаву. На Mountain Blade 2 Баннерлорд адпраўляецца 1000. Дзякуй, Рікер, так. Так. Пум-пум-пум. Груз з собою забираем. Нехай буде. Амаль выбралися з дажджу, нарешті. Бо ми вже у гэтым ходим вельмі давно. З іншага боку есть яшчэ таксама груз. Так, а Эму у нас... Усё яшчэ там наперадзе, так? Так. Цудоўна, гэты мост вельмі дапаможа. Удалае месца. Блин, якія горы прыгожыя. Мы яшчэ туды сёння пойдзем. У нас, па сутнасці, як бы па сюжэту мы дадаем, вось якраз такі гару пакрываем тых, хто жыхароў там на гары. Просто для гэтага патрэбна падрыхтоўка, нам патрэбна ў некаторых ключавых кропках падмацаваць саму хіральную сувязь. Даволі цікава, ведаеце? Я зараз одну штуку спробую зразумець. Сама чамусьці ўправо вядзе. Я геймпад прямо адкланяю, он чамусьці ўправо трошки яго уклоніць. Не ведаю чаму. Арыгана мае права дайсы, звязаныя з ёй, перакінуць на гульню, якая яна хоча. Трошки патлумачыць, што я не зразумеў думкі. Тыпу, калі ўжо закінутыя балы, перакінуць кудысьці яшчэ. Я гэта раблю хутчэй як выключэнне, то бок, ну, гэта не задумвалася, так? Вы закінулі і закінулі. Вось. Але калі ў мяне ёсць такая магчымасць, я раблю. То бок, гэта я вам не я не абавязан так рабіць. Вось. І зараз, напрыклад, мне вельмі незручна, калі гэта не будзе вельмі важным, то і гэта самае. То просто не буду рабіць. Мне зручней, калі я за кампом калі сяджу. Мне тады прасцей, але я зараз за PlayStation. Так. А што калі зрабіць даданне гульні ў спіс асобным пунктам, а на астатніе зрабіць праверку, ці гульня ў спісе, тады будзе менш памылак. Так, яшчэ раз. Зрабіць даданне гульні ў спіс асобным пунктам. Можна. Гэта дапаможа з балансам, але памылак і так не шмат, я скажу. Зараз памылак вельмі мала. Прям мікра-мікра. Так, пачакайце-ка, я можа без кантэкста нейкага, чаму мы раптоўна пра балы пайшлі? Пра Don't Start Together з Арыганай, вы пра гэта кажаце, так? Таму пра дайсы пранесці. Гаворка пра тыя, якія, добра, я падумаў, што я можа, так, я не ўпэўнены, гэта было сказана у не ведаю якую фразу. Я ж чытаю па парадку і спрабую, калі, магу, таму што я не жадаю прадзёбаць раптоўна штосьці ў гульне, правильно? Так, карацей, калі балы закідвалі вы, то я перанашу, але не актыўна. Мне прасцей гэта рабіць за кампом, мы можам гэта абмяркоўваць, і прасцей мне рабіць гэта будзе заўтра, напрыклад. Зараз мне патрэбна перасаджвацца, я не магу з вамі размаўляць у гэты момант, я магу толькі чытаць чат, мы не можам штосьці абмеркаваць, карацей, і мне плюс у прыладах трэба калупацца. Не вельмі зручна. Вось. Калі у нас ёсць тое імя, я зразумеў, гэта ўжо пра ўзнагароду была гаворка.
Так, что у нас? Где Эму? Поблизу, так? Десь я груз яшчэ бачу, на ўзбярэжжы падаецца. Не? Вось там ёсць, але гэта даволі далёка. Вось тут, бачу. Давайте тут поблизу заберем, и да, ему пойдем. Их просто баллон на Divinity Original Sin 2 не хапае. Мне падаецца, падзбяруцца і будзе хапаць там. Наши картели гэты. Досовские. На Divinity Original Sin 2, ось. Я ж сказал, картель. 9500 отправляется. І яшчэ 1000. Дякую вялікі. Дарэчы, абсалютна раптоўна вось зараз топ закінулі. Готіка зараз на пятым месцы. GOG, Good Old Games, дадалі ў сваю праграму захоўвання першую готыку. Яна зараз на знішчы у 75-70%, яна зараз 20 злотых у Польшы каштуе. Вось, замест 90, якія трошки абсурдна кошт для такой старой гульні. Дык вось, глядзіце, якая штука. Першая готыка, я за гэтыя 20 злотых, я яе перанабыў. То бок я набываў яе ў Гоге і ў Стыме. І там у мяне не працавала з патчамі, без патчаў, што я не круціў. У выніку я рэфанднуў і там, і ў мяне на рахунку засталіся гэтыя як бы грошы і там. У выніку нормально так закінута. У выніку я за гэтыя рэфанднутыя грошы. Я вырашыў паспрабаваць у GOG набыць готіку першую па новай. Пасля таго, як яны дадалі ў гэтую праграму. І яна працуе без анічога, ніякіх праблемаў, абсалютна нармальна. Яны нешта падкруцілі яшчэ, палепшылі, і ў выніку готіка першая зараз абсалютна нармальна працуе, без неабходнасці мне ўсталёўваць віртуальную машыну нейкую, каб на ёй запускаць. Так, куды я прыйшоў? Трындзеў нешта пра готіку, і я апынуўся невядома дзе. Так, вось там. Эму наш. Ось, так што калі яна пераможа, то гэта будзе даволі лёгка, я не буду мець ніякіх праблем, нават захоп праверыў. Складана з гульні ў готыку запусціць готыку. Ну, зараз шчыра так. Яна і так не самая, ну, я запусціў, я трошки пакіраваў, я такі, блин, яна ў той момант была яшчэ, калі усе, скажем так, кіраванне не стандартызавалася. То бок, ну, тады і ў яе трошки сваё спецыфічнае кіраванне, якое было зроблена спецыяльна пад комп. Яму вельмі складана знайсці, да вось яна. Літаральна бачу яе. І таке пытанне, мне патрэбна падкрасціся да яе, ці што мне зрабіць? І мне проста бола заўсёды ёсць. Мне можа бола яе скруціць патрэбна? Ну так, атрымліваецца. Я просто могу, конечно, бегать за ее, як шалелы. Только не будзе ли дрэнна, калі я ее болай скручу, не? Бола якраз таки пра гэта.
Усё, нормально. Пяченьку пропаную. Да нема нічого. Нічого з собою не брав. Оп. Ему, пошли со мною. Wonderful. We've secured the animal. Let's deliver it to the metagenomicist. Доставу патрэбна зрабіць увогуле іншаму персонажу ў новую лакацыю, так? Мы пойдзем не зусім туды, мы пойдзем да піца-шэфа. Гэта трошки, як бы амаль па дарозе, карацей нам. Несці да папугаў яны зацэняць. Я не ўпэўнены, а што яны будуць рабіць з Эму? Яны занадта далёкія родзічы, ім не цікава будзе разам. Ну так, спачатку мы да піца-шэфа, так. Не, мы не піцу з Эму будзем рабіць, мы накормім піцай Эму. Эму будзе больш, і тады нам за дастаўку дадуць больш лайкаў. Як вам план? Так. Это падаецца з іншага боку увогуле там ракі, не? Блин, тут шмат чаго. Так, нешта з грузом патрэбна рабіць. Што ў мяне на спіне? Давайте ўсё, што ў мяне ёсць на спіне, адпраўляем просто на наш вазочак. Ось. Значна прасцей. А то нешта ўсё важыць. Мне падаецца, за шкоду здароўю жывёл лайкі толькі здымаюць. Піца шкодзіць здароўю, такога ніколі не было. Піца не можа шкодзіць здароўю. Дайце-ка момант, у мяне нешта заявілася на экране, там быццам бы разваливаецца зараз стрым, я не ведаю, што зараз пройду праверу. Так, запіс гэты самы. Карацей, абарваўся запіс стрыма. То бок дзесьці на твічы будзе прападзе, можа, секунд 30, можа, хвілінка дзесьці. Просто скончылася месца на кампе. Я магу, канешне, з твіча закінуць, але там якасць будзе пажатая вельмі моцна. Таму я хутчэй закінуў просто альбо як две версіі стрыма, альбо як два кавалкі. Альбо можа быць, просто склею разам і адправіцца цалкам. Просто место скончилось, и в выніку яно обрезало мне запись. Спынило. Не вельмі удало. Так. А дзе? Блин, там яшчэ грузы ёсць. Ай, ну там пастка для сама, глядзіце, карацей. Іду туды і збіраю просто одну, і вось як цукерачкі па дарозе просто. А мне ў іншы бок увогуле патрэбна. Што вы думаеце? Я іду за цукерачкамі. Не ведаю, як у рэлефа, але ў мяне шыбы і люстэрка, ля якіх тусяць каточкі, усё ў пацёках ці то ад насоў, ці то ад языкоў. Не, ну, ў прынцыпе, скажу, што ёсць такое, але яны звычайна не аблізваюць, толькі калі нешта, як бы не хапае, яны насамі тыркаюцца, карацей, так. Трошкі ёсць разводы. Так, тут гума ёсць. Справа ў тым, што гума мне не патрэбна, і яна мне нікуды не ўлезе. Зараз. Таму я толькі за грузам пайду. Так. Пойдзеш со мною? А ё-моё, вы реально цукерачкі, карацей, просто. Вось ідзеш, і яно... Яшчэ. Другі вазочак, а ў мяне няма другога вазочка, я не браў. Я, канешне, магу... я не ведаю, адкуль я сабе возьму. Другі вазочак зараз.
А, и он уже не замешается. Ладно, давайте тогда наверх покладем. Блин. Металлы. Забираю. Нічого не ведаю. Мне гэта патрэбна. Іх там яшчэ і больш. Яшчэ больш. Ведаеце, што чат? Не, ідзем адсюль. Ідзем адсюль. Гэта... Мяне гэта заб'е. Тоже ведаў, што мне патрэбна, блин, 2 вазочки. Звычайна аднаго хапае, але я не разлічваў на тое, што... Я забыўся, што нам эму патрэбна. І эму займае, як вы бачыце, гіганцкую просто прастору у заплечніку. ПХК ёсць? Ёсць, а што? Мне ж не хопіць рэсурсаў. Мне патрэбна будзе штосьці разабраць з рыштунка, каб вазочак зрабіць. А там патрэбны хіралій, па-мойму, і яшчэ штосьці. Мне, карацей, не хопіць просто. Так, гэта дастава не туды, карацей. Вось піца-шэф вось там. Да піца-шэфа тупаем. У меня есть детенок, докладываю, следы и развод так само есть. Ну, классика. Профессия обовязывает тебе рухаться на гироскутеры, курачи электрocigaреты по махчимости. Витаю, витаю, Смок. Не, так мы не той доставщик. Выпускаю яму і хай несе частку грузу. Было б няблага. А калі яна яшчэ і піца аб'есца гэта яму, я ўвогуле не ведаю, што далей. Так. Амаль дайшлі да піца-шэфа. Частку груза ў яго мы скінем. Так што стане папрасцей. Альбо можам зрабіць сабе другі вазочак, што хутчэй за ўсё я і зараблю. Амаль дабраліся. Нават я скажу, што 2 вазочки заўсёды патрэбныя. Ладно, ладно, ладно. О, блин. Можа быць... Не, я ж залезу, правильно? По камянях. Там хоць і не вельмі зручна, але можна забрацца. Я просто не жадаю лесвіцу ставіць толькі для гэтага. Давай-ка, давай-ка. Оп. А можа быць... А, вось тут, нормально, нормально. Не вельмі зручна, але можна. Так, і вось для дата-сайентіста. 2 грузы. Галоўнае не пасці. Кляты яму. Ага, у нас месца няма. Давай тады ў руки пайшлі. Усё, тут трошки нагрузіліся. Гэта я іду з крамы дадому. А что вы думали, пакунки носить? Раби скриншот.
Блін, ноч яшчэ, мне патрэбна святло выставіць, каб было нормально. Так, дайте-ка. Где там были? Сродки святла. Где там? Ось тут яны. Так, Холера, як тебе? Ось так? Трошки менш інтенсивність. Помягчэй, так? І давайте зробимо його нейким блакитненьким, нечто такое. Ось так, його отдалить просто, і він як амбієнт нормально буде. Ну, нормально. Плюс-мінус. Можна його насиченість його більш блеклим зробити. І, можна ще в угол. О, тут можна шмат чого робити. Во, він як амбієнт. Блін, ні, він тоді не активний буде. Так. Ось так. Нормально. Не, ну ладно, не жадаю. Я поглядел чат и выпустил з рук гэтае самае. А ё-моё. Зараз. Ты у руку, и ты у руку. Ну все, пошли. Трымаем далей. А то я поглядел чат, отпустил это самое з рук. Всё. Калі іду з дому пасля працы, крамы яшчэ адкрыты. Крамы яшчэ адкрыты, так, калі я скончу. Так. 8-9 яны яшчэ адкрытыя, яны до 10, там, до 11. До 10, хутчэй. Ось. Але шчыра скажу вам, я не так часто апошнім часам у краму хаджу, мне жонка гэта ўсё выцягвае. Пакуль я тут з вами стрымлюся і дапазна працую, гэта ўсё жонка вырашае. Пролез. Я пролез у бункер гэты. Так. Там ледь под самый дах. Well, I see that you've returned. Wait while I check the orders. Зараз ён нам, калі мы зноў узровень падаем, я 100% упэўнены, ён нам дасць зноў нейкую баявую хрень. У сэнсе там гранатамёт, напрыклад. Ён жа у нас мірны піца-шеф. Such beautiful condition. Remarkable. Only a dedicated porter like you could have carried out so many jobs for me. Я думаю, четверку не, я не запомню четверку, не. Там маловато для гэтага. Thank you again. Until next time. Так. А гэта у нас усё. Гэта дата сайентісту. Дата сайентіст не той, каб далёка, але ў той жа момант нам не па дарозе. Зусім не па дарозе. Давайте яшчэ один вазочак зробім. Я жадаю, блин, мне хочется поносить трошки грузы, прям не, ну, не по квесту, а так додатковые. Что-нибудь. Механику мы докладно не будем нести зараз, потому что механик далеко. Хардман докладно, дата-сайентисту я бы еще подумал. Хронобиологу тут недалеко, на самом деле, односно. Это все. Отправляется. Давайте и дата-сайентисту так само ўсё. Хронобіолога толькі пакінем і ўсё. І таго, які па квесту зараз.
Ось. Але вазочак я яшчэ адзін возьму, таму што калі я зноў на такое ну, сутыкнуся з такім, то ў мяне ніякага месца не хопіць. Давайте яшчэ адзін вазочак. О, пачакайце-ка. Што гэта? На спіне... А, там кераміка яшчэ і металы пераносяцца, так? А у нас дарогі там не будзе па дарозе, правильно? Блин, у нас же по дарозе нічога такога не будзе. Кераміка і металы ідэальна ідуць на дарогу нейкую. Можна было бы ў дарогу нейкую кінуць просто. Але мне падаецца губляць час буду толькі. Давайте просто аддам на захаванне тут. А, металы нават і не ўлезуць тут. Усе. Давайте кераміку хаця бы. А як у гэтай гульні адлюстроўваецца прагрэсія гульца? Што робіць новы ўзровень? Новыя ўзроўні даюць па-рознаму, карацей. Новыя ўзроўні ёсць у асноўным, самае моцнае, што ты можаш атрымаць у гульні, гэта ўзроўні насамрэч сувязі з іншымі, ну, з персанажамі ў гульні. Гэта асноўнае, што дае, таму што яно адкрывае новыя прадметы, скажем так, ну, рыштунак новы. Але ёсць яшчэ паляпшэнне портера, якое дазваляе браць розныя перкі. Вось. Акрамя перкаў, калі мы ходзім і дастаўляем проста рэчы, ось, напрыклад, як я зараз хаджу, гэта падвышае здольнасці самого Сэма. Напрыклад, ён больш лепей трымае баланс, лепей ходзіць па няроўнай мясцовасці, больш груза можа пераносіць. Ось такое, то бок пераносіць на нагах на двух сваіх, гэта падмацаванне Сэма. Калі вы возіце на грузавіку, то па сутнасці грузавік просто ўсё вырабіць за вас. Ну, просто вы катаетесь туды-сюды і дастаўляеце вельмі даволі аўтаматычна. Ну, аўтаматычна. Залежыць ад таго, як вы інфраструктуру пабудавалі. Але што бы ні было, галоўная моц Сэма гэта ў рыштунку, а рыштунак ты атрымліваеш за сувязі з іншымі персонажамі. Вось так, так што тут без варыянтаў. Так, ёсць у яго што-небудзь даставіць нам па дарозе? Не, нічога па дарозе няма. Альбо ўсё ж такі ёсць. Можна ўзяць архітэктару, кераміку вось гэтую і сплавы. Гэта не зусім нам па дарозе, але... Не, нармальна, нармальна. Можам узяць. Давайте возьмем. О, не, перад тым, як возьмем, мы спачатку зробім сабе вазочак. Таму што вазочак рэальна патрэбны. И мы проверяли, по-моему, их только 2 можно, так? Ёсць. І вы зараз возьмем сабе. Хіксу сапраўды не трэба было так ускладняць, каб спаймаць Сэма. Заманіваў у крайні вузел, нешта хімічаў, мог просто раскласці згубленыя грузы, а лепш за ўсё кераміку. Ну і вось усё. Так, так, я бы лёгка на гэта купіўся. Не патрэбна. Для таго, каб мяне спаймаць, шмат не патрэбна. Можа, просто гэта разлічана на нейкага вельмі разумнага Сэма, а не на мяне. Так. Ты? Сюды? Падаецца, яшчэ 2 памесцяцца. І гэтыя 2 пайдуць на першы. Усё, нармальна. Мы нават давязем сваімі гэтымі вазочкамі. Оп, нормально. Толькі звяжем там. Другі груз. Так, а ў мяне ўсё яшчэ застаўся гэты метал, так, правильно? Блин, просто мне не патрэбныя. Вось зараз конкретно, толькі дадатковы груз. Ну ладно. Выбор невялікі, прыйдзецца ісці. І вось адразу там грузы ляжаць, на якіх у мяне месца нават няма. А што рабіць? Андай іншым. Там метал. Як бы дарогі таксама самі сябе не пабудуюць. Там 400 метала. Можа там дарога дзе будзе? Не, хутчэй за ўсё не будзе. Я прыдумваю.
Давайте дадим металл, ладно, уже іншим гульцам. Блін. Так. Зараз інерція з'явилася, трошки самоскладано. Реально поділимося просто, тому що я не бачив більше варіантів. Ось вони мої метали. Інші гульці забирайте. Ваша буде. Сабе асабістую хованку. Праблема з асабістай хованкай у тым, што ты яна не паказваецца ў спісе, а тыпу колькі рэсурсаў на гэтай базе, і за гэтым рэсурсам я сюды не прыеду просто потым. Я не здагадаюся, што ў мяне 10 раскідана. Гэта, ведаеце, як вавёркі, яны закопваюць свае гарэхі, і яны не памятаюць нахрен, дзе гэтыя гарэхі, у большасці выпадкаў. Такім чынам яны распаўсюджваюць як бы рост леса, але, канечне, карысная рэч, але тут не той варыянт. Гэта метал нідзе не прарасце потым. Смок, тут сюжету кабзда колькі. Там сюжетаў просто. Ты, мне падаецца, просто прыходзіш на моманты, калі я дадатковымі рэчамі займаюсь. Таму што зараз я на дадатковай рэчу займаюся. Ну, амаль поўнасцю дадатковай рэчу. Я максімальна расцягваю сабе дыстанцыю да сюжета. Ой, зараз. Канкрэтна. Да піца-шэфа возьмем. Вырус. Які літаральна ўнізе там знаходзіцца. Оп. І ведаеце што? Я пайду адразу назад, я занесу гэта піца-шэфу, каб не насіць з сабой, а то куды я потым панясу гэта? Вітаю, Nine Dragons. Вітаю, Могильщик. Абсолютно нечакана, раз уж ты тут. Я збіраўся просто табе ўсё роўна сёння пісаць, Nine Dragons. Ці будзе у цябе магчымасць праверыць нармальна гэты самы? Ну, ці ўсё ў парадку з каапам Half-Life. Я жадаю гэта зрабіць да стрыма ў суботу і упэўніцца, што ўсё працуе. Вось, таму што я спрабаваў толькі ў адзінку, і там як бы павінна быць усё ў парадку, яно праз тым гуляецца. Але мала лі. Вось, можа быць, у цябе будзе час, не ведаю, 10. Неважна, калі... Ну, сёння ў мяне самога не будзе, калі вельмі позна толькі. Там каля 11. Але можа заўтра, паслязаўтра. Пасля 9, 10, так. Вось, калі нават не пачуеш, не заўважыш, я табе яшчэ сёння напішу. Просто реально вось об гэтым думаў сёння паспрабаваць гэта. Што патрэбна для гульні, акрамя самой гульні? Твая наяўнасць. Вось усё. Гульня і наяўнасць. Там яна, па сутнасці, на Source, і яна нармальна падключаецца праз Steam, па ідэе, таму што карыстае як бы Source для гэтага, і пошук сервероў таксама праз яго. Так што, думаю, ніякіх праблемаў у нас не будзе, але мала ли. Праверыць хацелася б. Ну, а раз ты забыўся, то трэба, мне падаецца, будзе яшчэ напаміналку астатнім закінуць, каб не забыліся. А то будзе вельмі няёмка, што ніхто не прыйдзе на сустрэчу. Зноў угары. Угару, ўсё ўгару. А, то бок яна ўбудавана, нічога ў дадатак усталяваць не трэба, файна. Там, карацей, убудаваная, зноў жа, гэта Sven Co-op называецца. Яго трэба усталяваць, і ён бясплатны, проста як гульня асабістая, і яна ўсё там працуе. Адзінае, што ёсць праблемкі, напрыклад, з тэхнічнага я заўважыў, што вагонетка, якая спачатку,
яе лепей прапусціць, там ёсць магчымасць. І таму што з яе нават у сінглплееры, ну калі ты ў адзінку на сваім жа серверы, мяне з гэтай ваганеткі выкідывала разы 4-5. Я так і не даехаў на гэтай ваганетцы да канца проста шляху. Я забіў. Але ў астатнім выглядае нармальна. Ды хтосьці патлумачыць сюжэт, бо ўсе ўпэўніваюць мяне, што ён Просто табе тлумачыць сюжэт, гэта апавядаць на тыпу на гадзіны 3-4 тлумачыць да гэтага моманту. Я магу, калі коротка, ну мне прасцей сказаць, што мы ў пэўны момант робім, так? Але ў пэўны момант мы робім даволі трывіяльную рэч. Мы просто займаемся дастаўкамі. Мы далучаем гару зараз у Аўстраліі. Вось тая гара, якую зараз за дажджу не бачна, яна павінна быць за мною. Вось. Гэта даволі трывіяльна, але гэта зараз гэта як бы мэта вось у бліжэйшыя 5-10 хвілін. Але ну глобальна трэба ўжо ўвесь лор тлумачыць. Пачынаць з першай частцы. Ну вось я кажу, тыпу трэба трошкі бэкграунда. Глобальна гісторыя пра Сэма Портера, які адразу у нас нават проста пералічыць, разумееце, я зараз думаю, нават проста пералічыць усё, чым з'яўляецца Сэм адначасова ў гэтай сітуацыі, это таксама патрабуе часу і патлумачыць. Такога нармальнага. Сэм чалавек, як мінімум. У яго ёсць Думс. Думс гэта асаблівасць, якая дазваляе бачыць гэтых самых пачвар. Вось гэтых, якія тут ёсць. Я нават не буду зараз тлумачыць, што за пачвары, таму што інакш мы ўвогуле закапаемся там. Вось. Ён таксама рэпатрыянт. Рэпатрыянты гэта людзі, якія вяртаюцца пасля смерці назад. Агульна гульня пра выхад смерці. Гэта Death Stranding. Якраз такі, ну, як перакладаць. Але насамрэч, ну, там з перакладам яшчэ пытанне да гэтага. Момант вымірання чалавецтва. Мы ў моманце вымірання чалавецтва. І мы спрабуем яго спыніць. Мы дастаўшчык піцы. Вось, як вам камбінацыя? Я дастаткова нармальна патлумачыў. Кароткую завязку таго, што адбываецца. А біці, падаецца, аж няма, так? На гэтай лакацыі. Так, хіміката я падбіраць нават не буду. Адчуваць, ён жа не бачыў спачатку. Я проста, калі пайду ў дэталі, мы закапаемся надоўга. Таму што шмат чаго адбывалася, і сам ужо у пэўны момант зусім не той, хто быў ён у пачатку першай часткі. Гэта, па сутнасці, амаль іншы чалавек. Адзінае, што ён такі, чаму я? Вось гэта засталося. Чаму ўсё, што адбываецца, адбываецца з ім? Ну, блін. Яшчэ больш груза. Я буду нават рэсурсы ігнараваць, якія не кераміка. То бок канчаткова мэта гульні спыніць вялікі бай-бай? Так. Ну, калі коротка. Але не факт, што ў нас атрымаецца. Таму што ў першай частцы мы нават не ведалі, што гэта асноўная наша праблема. То бок гэта стала вядома бліжэй да канца гульні, што ў нас насамрэч адбываецца выміранне, якое адбудзецца. Мы проста можам адкланіць максімум трохі гэты працэс. То бок не адкланіць, запаволіць яго. Пра бераг пляж раскажы. Я кажу, я калі пачну тлумачыць вось прям усё-ўсё, мы закапаемся. Гэта жудасна, гэта не тое, з чаго трэба хаця бы тут уводную бы. Глядзіце, мы ў свеце бясконцай смерці. Сама смерць прыйшла за намі, карацей. Не канкрэтна за намі, за ўсім сусветам. Пра крабаў з пупавінамі. Такія вось вельмі тлумачачыя рэчы. У першай частцы мы сястру шукалі. Ну, глобальна так, але як вызначылася, мы насамрэч былі на вось просто момант адзін ад поўнага знішчэння чалавецтва. Мне не трэба ўсё, мне трэба зразумець, як цяканне піцы набліжае галоўнага героя да яго галоўнай мэты. Глядзі, які сэнс чалавецтва, скажем так, у агульнага вымірання, і нават дыназаўры, калі выміралі, гэта па лору гульні,
яны па сутнасці выміралі з-за таго, што прыходзіла выхад смерці, то бок выміранне дыназаўраў гэта не метэарыт, альбо там нават некалькі хваляў было смерці на планеце, гэта насамрэч выхады смерці ўсё былі, так, у сусвеце. Гэта ўсё, блин, кантэйнеры ўжо знішчаныя. Так, давайте я сканцэнтруюсь трошки, мне крыху засталося дайсці. Дык вось, гэта адбывалася ўсё раней, і гэта не ў першы раз такое. Чалавецтва мае унікальны, ну, момант у адрозненне ад папярэдніх жывёл, што яны маюць, скажем так, сувязі паміж сабою, то бок мы сацыяльныя. І кожны раз, калі адбываецца выміранне, то ёсць істота, якая па сутнасці ну, не разумная істота, а яна падобная на тых, каго яна збіраецца выміраць. І калі з дыназаўрамі гэта істота проста выконвала тое, што яна павінна, то ў гэтым выпадку гэта істота мела розум чалавечы. Ну, як не трошкі была чалавекам. Вось, яна разумела, што чым яна з'яўляецца, яна разумела, да чаго гэта прывядзе, але чалавецтва і іх жаданне па тыпу і выжыць, і аб'яднацца, ну, іх жаданне быць разам, скажем так, змяніла трошкі меркаванне гэтай істоты. Яно паўплывала, мы паўплывалі, як чалавецтва паўплывалі на яе. Вось, такім чынам, гэта істота, скажем так, стала на наш бок. Яна пачала нам дапамагаць. Яна пачала рабіць рэчы, каб, па сутнасці, выратаваць чалавецтва. І падараваць сам працэс выхада смерці. І гэта трошкі атрымалася, то бок працэс запаволіўся. Пры гэтым, як бы выхадам з гэтага было аб'яднанне людзей, скажем так. Чаму аб'ядналі людзей? Таму што ў кожнага чалавека ёсць свой пляж. Вось, і я зараз пра пляжы пачну тлумачыць. Карацей, давай моц сяброўства. Вось моц сяброўства можа перамагчы выхад смерці. Я не буду тлумачыць зараз, чаму гэта так і як гэта працуе, таму што мне прыйдзецца тлумачыць яшчэ 80% лору. Вось, але гэта так працуе. Таму ёсць, мы займаемся аб'яднаннем людзей, якія не вельмі жадаюць аб'ядноўвацца, некаторыя не вельмі жадаюць аб'ядноўвацца. Вось, мы аб'ядноўваем людзей для таго, каб моц сяброўства перамагла выхад смерці. Гэта калі коротка. Моц сяброўства, насамрэч, гэта вельмі спрошчаны варыянт. Вось. Прыкладна так. Вось такім чынам дастан капіцы ратуе чалавецтва ад смерці. Вось. Але гэта не зусім, гэта я прапусціў 10 крокаў яшчэ паміж гэтым. І ёсць тыя, хто не жадаюць гэтага. Так, давайте-ка я зраблю невялічкі перапынак. Сэм няхай у нас адпачне, так. І я зраблю перапынак, хутка паем. Вам пастаўлю рэкламу, каб ад нас Twitch адчапіўся на бліжэйшую гадзіну. І вярнуся да вас. Добра? Зараз буду.
Я вярнуўся. Я, падаецца, вельмі моцна адстаю чат. Таму я не ведаю, я можа апошні некалькі паведамленняў прачытаю. Мне норма, не разумею толькі чаму ўсе хваляць гульню за сюжэт, таму што яго шмат. Ну яго шмат. Адзінае, што ён даецца порцыямі вялікімі і катсцэнамі ў асноўным. То бок, па сутнасці, за 10 там 10 хвілін там катсцэны нам вельмі шмат інфармацыі выкідваецца. Як там дрэнна ўсё звонку пашлі назад. Вось, яно выкідваецца порцыямі, вялікімі порцыямі. Вось так працуе сюжэт. То бок, калі ты не трапляеш на момант сюжэту канкрэтна, то ты можаш хадзіць 2-3 гадзіны, і гэтым другая частка страдае менш, яна дае пакрыху сюжэта. У першай жа частцы, па сутнасці, вось я не жартую, у першай частцы на першыя 3 гадзіны гульні у вас прыкладна 15-20 хвілін геймплея. Усё астатняе сюжэт і катсцэны. Вы не гуляеце, вы глядзіце кіно. Гэта першы дастраннік, за гэта, дарэчы, да яго дадзёбваліся, што тыпу не нарм. Вось, і прыкладна тое ж самае, то бок, па сутнасці, гульня часта накідвае, калі адбываюцца вось сюжэтныя моманты, яны прям надоўга. Ты засеў і кінчык глядзіш. Вось, з мелкімі ўстаўкамі гульнявымі. Тут жа, напрыклад, мы сёння, ну, папярэдні раз, чакайце-ка, што гэта? Хутчэй будаўніцтва адбываецца, ну, такое сабе паляпшэнне. У першы час, ну, не ў першай, учора, напрыклад, мы за гэты тыдзень, каб так сказаць, то у нас не тое, каб шмат сюжэта было, але вельмі важныя біты сюжэта, якія насамрэч скочуць адначасова і на першую, і на другую частку, і ўплываюць на нашае паразуменне таго, хто ёсць, з'яўляецца ключавыя персанажы. Вось, хаця там літаральна 2 фразы было на гэта кінута, і гэта было просто выбух само па сабе. Вось, пры гэтым я просто хадзіў і дарогі будаваў большую частку часу. Так, аддаем тое, што мы не збіраемся зараз застаўляць. Даузер, дакладна мы не ідзем туды. Піца-шэфу мы таксама заходзіць не будзем. Гэта ўсё таксама аддаем. Хранабіолог мы яшчэ зазірнем, можа быць, сёння. Так, я думаю, гэта мы можам адправіць іншым дастаўшчыкам, няхай яны носяць, а не мы. Калі што, іншыя дастаўшчыкі, я літаральна іншым гульцам зараз закінуў груз. Тое, што ў мяне тут, давайте перапрацоўка гума. Што вы там яшчэ паназбіралі мы па дарозе? Кераміка. І ўсё, так, атрымліваецца? Няхай яна адпраўляецца тут таксама. Далей. Мне бы адрамантаваць гэту ўсю справу. Давайте мы спрэй зробім. Яшчэ адзін. Так. І я заберу ўвесь хіралій, які ёсць на гэтым месцы. Нарэшце, я не зразумела дакалупвання да катсцэнаў у першай частцы, толькі напрыканцы яны былі сапраўды доўгія. Не, у пачатку яны таксама, я перапачынаў некалькі разоў, я магу адказна сказаць, што на першай 2,5 гадзіны, насамрэч не 3, 2,5 гадзіны гульні у вас дзесьці прыкладна 15-20 хвілін на геймплея. Усё астатнія катсцэны, вы глядзіце, сядзіце. Я прям ведаю, ну, таму што я, по-моему, мне, ну, я сачыў за часам. Таму што, ну, у першы раз табе гэта не заўважна, таму што ты, табе цікава, па тыпу, табе ні халеры не зразумела, і табе за першыя 2 гадзіны, па сутнасці, тлумачаць усё, ну, па тыпу незразумеласці, 80% незразумеласці сусвета, так? Таму што спачатку уехаць у тое, што адбываецца вельмі складана. І таму гэтыя 2 гадзіны катсцэн, па сутнасці, вельмі добра абгрунтоўваюць наступныя падзеі. Вы разумееце збольшага тое, што адбываецца. А як мінімум тое, што людзі робяць і чаму. Так, я хіралій хацеў забраць адсюль. Забраў.
Я просто не была ўпэўнена, што мне гульня спадабаецца, пайшло вельмі добра і актыўна. Я як і тлумачыў, вельмі складана прадаць Death Stranding увогуле, ну калі вам бывае такое, што некаторым не чапляе, але таму што ім тлумачыць, што гульня будзе пра тое, што вы будзеце дастаўляць грузы. Гэта праўда. Але гэта будуць самыя цікавыя дастаўкі грузаў у любой гульне. Ну, па тыпу, яна пераб'е... Гэта не сімулятар дастаўкі грузаў, скажем так, асноўнае, да чаго дакалупваліся, што гэта бы сімулятар хадзьбы, вось, сімулятар хадзьбы. І ходзіце вы сапраўды шмат. Вось, гэта праўда. І гэта ваш галоўны геймплей, але ж яго весела рабіць. Так, мне падаецца... Я нешта забыўся. Так, давайте спрей. Мне патрэбны спрей на мой вазочак. Усё адрамантавалі. Няхай яшчэ застаецца. Адзін вазочак мы можам забраць з сабою, правильно? Так. Па грузах у мяне засталося толькі ў адным напрамку, ўсё правильно, я ж узяў усё... Так, я ўсё правильно зрабіў. Далей толькі галоўнае месца гэта і хронабіолага, калі атрымаецца. Я ў цэлым разумею людзей, якія глядзяць і ім не падабаюцца. У мяне ў самом меркаванне, што ў гэтую гульню цікавей гуляць, чым глядзець. Цалкам згодны. Яна, глядзіце, то бок нават, напрыклад, я з вамі размаўляю, але ў мяне бясконцы геймплей. То бок, ну, я, тыпу, абысці каменьчыкі, куды я іду, якой лагістыкай я займаюся, што я буду збіраюся рабіць. Вось. Пры гэтым у мяне незвычайны антураж, я як бы магу паглыбляцца ў падзеі. Вось. Гэта не тое, што бачна, калі вы глядзіце гульню. Гэта тое, што адчуваецца, калі вы гуляеце. Вось, пры гэтым, ну, сюжэт толькі частка гульні, таму што калі бы геймплей быў дрэнны, то шчыра вельмі складана сабе уявіць, што людзям было бы цікава глядзець нават круты сюжэт, калі бы геймплей быў прям дрэнны. Не, ён далёка не дрэнны, ён кайфовы. Я думаю, што калі вы гулялі, то вы не одну гадзіну проста патрацілі на тое, каб пабудаваць тыя ж дарогі, дапамагчы там іншым людзям, паспалучаць яшчэ дадаткова зорачкі паатрымліваць у розных персанажаў. Я думаю, вы гэтым займаліся, так? Я любы гулец, мне падаецца, у Death Stranding гэтым займаўся. Вось. Хаця гэта абсалютна не абавязкова. Я думаю, што вы гэта рабілі не для сюжэту. Так, это раз гэта мелкі до нас доколупаюцца. Давайте паскоримся, паспрабуем прабегчы іх як магчэй. Нешта. Отчапіцеся. Отчапіцеся, халера. Ну всё, улетели. Там есть яшчэ груз для піца шефа, але мы яго браць уже не будем. Таму што здзяўбала. Не, насамрэч, можа быць і варта. Тут яшчэ нейкі ёсць. Для абсерваторыі, давайте. Блин, ну... Мне кропка гэта, якая мне патрэбна, яна неяк дзіўна трошки размешчана. Ну два грузы, яны ў двух незручных месцах. Давайте піца шефа возьмем. Ён хаця бы трошки па дарозе. Я зразумела, што часта пакутаю, калі хтосьці гуляе ў маю гульню, і рэф ад мяне пакутаваў трошки. Я трошки не зразумеў, пра што гаворка, нават.
Адзінае, што ўвогуле, ну, я магу сабе ўявіць, гэта спойлеры сюжэту, але мне, ну, пакуль усё добра, не тое, каб мне моцна спойлерылі. Ні разу не было такого, што прям моцна нешта спойлерылі. Мне гульня норм. Гуляць, зразумела, не буду. Я разумею, чаму гульня нагадвае сімулятор шпацараў, бо ўсякі раз, калі я прыходжу на стрым, я бачу вось гэта. Ну, ты будзеш гэта, насамрэч, 80% гульні. Вось, гэта, вось гэты геймплей. Чалавек са слупом за плячом бегае сярод шэрых камянёў, без нейкіх падзей. Гэта больш нагадвае Pacific Drive без машыны. Ну, як бы ты, па сутнасці, так. Тут просто важен кантэкст. То бок не... То, у мяне ёсць ось гэты геймплей, якім я займаюся, тыпу, па камяням паскакаць, так? Вось, але ў той жа момант, ну, там пракласці сабе маршрут, нешта пабудаваць, каб пралезці далей. Дарэчы, шкада трошкі, што мне лесвіца, ну, у першы час я ўсё ж такі больш актыўна карыстаўся арыштункам сваім. Тут я неяк проста бегаю. Вось. І гэта як бы асноўны геймплей гульні, адзіны нават геймплей гульні, акрамя баёвак. Вось. І ты як будзеш займацца гэтым большую частку часу. Гэта непазбежна, гэта так пабудавана гульня. Яшчэ груз для абсерваторыі. Так. Вазочак адпраўляецца. Гэта кропка, якую нам сказалі падключыць па сюжэту, і сюды мы эму і даставім. У нас раптоўна стане менш рэчаў у заплечніке, значна менш. Бачыце, здаравенны гэты залаты. Гэта вось ён, гэта эму. Мы ўвогуле... Калі вы не заўважылі, мы жывёлку з сабой нясём. Якар па дарозе валяецца, забяром. Мне падаецца, адзін з якараў у нас амаль скончыўся, трэба будзе яго проста скінуць. Можа быць, тут і скінем. Калі адразу да нас далучыцца, а то бывае такое, што не адразу. Так. Вось, заставка эму і вады нейкай. Thanks for coming. I've been looking forward to this delivery. Now let's take a look. Дарэчы, раз ужо расказваць пра сюжэты, і мы паспрабуем неяк увесці ў тое, што адбываецца. Новы чалавек, да якога мы, па сутнасці, займаемся асноўны геймплей яшчэ так сюжэтным, тое, што мы пракладваем інтэрнэт да людзей, так? Гэта не толькі настаўкі, гэта яшчэ і вось падлучэнне да сеці. Гэтым людзям патрэбна рознае. Людзі раскіданы па сусвету, і ім розныя рэчы патрэбны. І таму мы як бы выконваем як такі чалавек, які стварае гэтую сувязь як паміж людзьмі. Пры гэтым пракладваем яшчэ інтэрнэт па дарозе. Пракладзены інтэрнэт дазваляе гэтым людзям не толькі атрымаць доступ да таго, што адбываецца ўвогуле ў сусвеце іншых людзей, але яшчэ перадаваць інфармацыю, гіганцкую колькасць інфармацыі, так? Просто гіганцкую колькасць інфармацыі рэальна імгненна. Такім чынам людзі стварылі яшчэ спецыяльныя прынтары, якія могуць раздрукоўваць што заўгодна. І гэта па тыпу 3D прынтары, якія друкуюць што заўгодна, і гэтыя схемы паўсюль яны распаўсюджваюцца, так? Дык вось, гэты чалавек яшчэ не падключаны. У яе нават хіралаграма, яе, вось гэта, ну, яе галаграма, па сутнасці, проста. Яна якраз такі не вельмі дакладная, так? Яна, ну, нават у межах яе бункера гэта не працуе нармальна. Зараз мы яе падключым да інтэрнэту, калі яна, ну, пагадзіцца з гэтым. Вось. Што, я спадзяюся, атрымаецца, і тады мы атрымаем доступ да розных здольнасцяў, якія магчымы толькі, калі ёсць доступ да гэтага інтэрнэту мясцовага. Вось зараз падключэнне да хіральнай сеці. Па сутнасці, у яе стаіць уся апаратура, яе толькі не хапае падключэння. І ў гэты Cupid яны даволі унікальныя штукі.
Ён дазваляе якраз такі гэтае падключэнне і зрабіць. І ўся гэтая сеть пабудавана на тэхналогіях, якія чалавецтва даследавала, якраз такі разбіраючыся ў выхадзе смерці. Сам выхад смерці дадаў яшчэ шмат новых рэчаў і рознай фізікі, якой не было раней. Вось, напрыклад, гэта вось такі інтэрнэт магчымы толькі дзякуючы таму, што існуе выхад смерці. Вось я зноў жа я абыходжу ўсе неабходную усю тэрміналогію, якая ёсць пра пляжы, усе дэталі вось гэта ўсё опускаю для тых, хто ведае, тыя ведаюць, а хто не ведае, вам гэта спачатку ніяк не дапаможа, таму што некаторыя рэчы рэальна шмат лора, рэальна да халеры яго. Халераграмма, так вось яна. Метагеноміцыст. Метагеном. Што ў чым яе праца? Яна навуковец нейкі. Вось, яшчэ кавалачак пад гарою ёсць у нас. Наступна, я так разумею, пойдзе кудысьці ўверх. Нас папярэджвалі, што такое будзе. X-Capture Grenade. Граната, якая мае асабісты эфект на вялікіх BT. А, тыя, хто ловяць, так? Што? Перамога над аслабленым качерам, гэта вось вялікія біці, якія нас ловяць. Калі закінуць яму экс-гранату вось гэтую, у яго рот зробіць крышталь біці. Што? Што за халера? Гэта нахрен не мае ніякага сэнсу. Што ён робіць? Якая прафесія ў сама на LinkedIn? Кур'ер, сеткавы адміністратор, ратавальнік чалавецтва. Кур'ер, якога ўсё задзяўбала. Кур'ера, на якога ўсё гэта паклалі. Усё астатняе, гэта дадаткова яму за гэта не плаціць. Ён не хацеў бы гэтым займацца, але яму накідваюць і накідваюць усё. Давайте возьмем гэту гранату, я просто не разумею. Што за халера? Што яна робіць? Крышталь BT. Я не разумею, гэта зусім нешта новае. Гэта эму, якога мы прывезлі, на яго не ўплываў дождж. Яго шмат мікробаў хіральных было, і такім чынам ён быў устойлівы, для яго час цячэ па-іншаму. An extinction entity has the capacity to trigger the last stranding. And if that comes to pass, the end of humanity itself is assured. Higgs attempted to make use of one such entity back in the UCA, but I know you personally put a stop to his plans. Hartman told me everything about those events. It's anyone's guess what Higgs is trying to accomplish this time, but I believe in you. And that's why I'm giving you these. EX capture grenades are invaluable weapons that work by leveraging the temporal properties of parasitic chiromicrobes to great effect. Яна шмат чаго кажа, ні халер не тлумачыць. Defeat weakened BTs in an instant by drastically destabilizing their intrinsic flow of time. But that's not all. These grenades can give you the means to summon your own BTs to attack other BTs. Should work on all larger specimens. I've prepared a few for immediate use. There's so much we can learn by studying chiromicrobes. Ого! They might even hold the answer to treating. Зараз я зразумеў, навошта нам крышталь BT. Крышталь BT дазваляе нам прызываць BT, якія будуць змагацца на нашым баку. Вось што яны робяць. Так, ладно, давайте, як звычайна, пытаем усё, што можна. Пра што з гэтымі паразітычнымі хіральнымі мікробамі? Well, we've discovered plenty of chiral creatures that resemble smaller animals like rats and spiders. As their name might suggest, chiral microbes are even tinier.
They're parasitic by nature and favor hosts from the world of the dead. They're just an amazing discovery all around. The final missing piece I needed for my research. Ну добра, але гэта не халера не тлумачыць. Яна займаецца якраз такі даследаваннем гэтых хіральных мікробаў, таму што яны у асноўным хаваліся ў якраз такі пачвар з таго боку. Але зараз яны пачалі распаўсюджвацца яшчэ і на жывых, і такім чынам яны замяняюць трошкі як жывыя істоты ўзаемадзейнічаюць з часам. Але што, якія вынікі, пакуль нічога не вядома. А гэта не пастка, то адзін портер так рабіў і блага скончыў. Ды вось незразумела, глядзіце, проста каб атрымаць такой адзін крышталік, гэта патрэбна вялікага BT аслабіць, закінуць яму ў рот гранату, і толькі тады мы атрымаем сабе крышталь BT. Мне падаецца, шмат дзеянняў прасцей проста BT, якіх мы сустрэнем, проста перамагчы, не? А чаму ўсё тут такое хіральнае? Па фізіцы гэта бадай несіметрычнасць часціц. Несіметрычнасць, яна, ну, так па тыпу сіметрычная асіметрычнасць, вось што такое хіральнасць, так? І ўсё такое хіральнае, таму што па сутнасці Death Stranding смерць гэта антыжызнь, жыццё, ну, па тыпу антыжыццё, якое мы па сутнасці маем па тыпу справу з тыпу антыматэрыяй жыцця, калі гэта мае сэнс. Не проста з антыматэрыяй, а антыматэрыяй канкрэтна жывых. І ў нашым выпадку канкрэтна людзей. То бок Death Stranding — это выхад смерці якраз такі супраць чалавецтва, і мы сустракаем супрацьчалавечыя часціцы. Вось. І хіральнасць — гэта па сутнасці ў гульне тлумачэнне вось гэтай як бы несіметрычнасці жыццё-смерць, якое як бы адлюстраванне адно аднаго, але адно і тое ж па сутнасці. Прасцей перамагчы, але злавіць боса цікавей жа. Ну, я зразумеў, яны хацелі зрабіць нам пакемонаў унутры Death Stranding, так? То бок мы будзем зараз збіраць сабе розных пакемонаў. У гэтым ідэя, так? Ці ёсць у цябе сіндром 21 хвіліны? Yes, I'm also a member of the 21-Minute Anxiety Association. The chronobiologist happens to be another member. We're sisters, in fact. Our mother belongs to the group, too. She's a hydrologist working out of Hartman's lab. Perhaps you've already met? We've all got similar conditions, but I'm not sure if genetics is a relevant factor. І так само гэта і сіндром 21 хвіліны. А што ў цябе? Мне цікава. Распавядзі. Блін, яна не распавяла, што ў яе частка яе сіндром. Мне цікава. Гэта, мо, больш супрацьлегласць, ніж асіметрычнасць. А вось у гэтым-то і прыкалдэ. Спачатку, ну, гульня пакрыху першая частка пакрыху даводзіць пункт гледжання, што гэта асіметрычнасць. Яна якраз такі размаўляе пра асіметрычнасць, праз розныя падзеі. То бок гэта не супрацьлегласць усё ж такі. Гэта, ну, карацей, пра гэта гульня як бы спрабуе патлумачыць. Вось. Таму што гэтыя BT — гэта па сутнасці людзі. Ну, вось гэтыя пачвары, якія ходзяць, гэта па сутнасці людзі проста з сусвета мёртвых. І калі сутыкаецца адно з другім, могуць адбывацца проста знішчэнні і таго, і другога. Але гэта весела, потым гэтых босаў на бойкі з іншымі босамі выклікаць. Ну, гэта круто, так. Я думаю, што мы так і зробім. Проста што ці мне варта лезці зараз спецыяльна ў пашчу да пачвар, спецыяльна, каб атрымаць сабе боса, каб потым яго сабе прызываць. Гэта не занадта адбіта. 21 хвіліна, у будучыні нават памадору скарацілі. Yes. Next time you're able to inflict significant damage on a large BT, try tossing an EX capture grenade into its mouth. Not only will you neutralize your foe, but you'll find it also leaves behind a milky white chiral crystal. I've taken to calling these objects BT crystals. If you see one, make sure you don't forget to pick it up. I say that because if you've got one on hand, you'll be able to use it the next time you encounter a large BT. The BT crystal will react with the tar and transform into a variant of the BT you captured. When activated, the crystal will summon a variant of the BT that spawned it, which will emerge from the depths of the tar. Шматразова гэты крышталік альбо аднаразова?
and proceed to attack on sight. In recent days, large BTs have been growing more active in the region to the south of this facility. It's possible that this too could be a consequence of Higgs's. О, шматразовые. If you're headed that way, you А, мне цікаво уже собрать. Though that might also Реально be an покемонов opportunity to give зробили those тут. EX capture grenades a try. I just know they'll prove effective. And if you're Я так розумію, мені зараз headed буде to the квест shelter, якраз таки на also той, як одного take такого the заробити, you так? brought me to the animal shelter. The staff there want to look after it, and I don't have the proper facilities to give it a home here anyway. I've posted a suborder for this request. Ага, і ось гэта ему якого Pick it доставить up and deliver у, terminal here whenever you're ready. Thanks у again for all притулок. your help. I'll probably be hitting you up again. Додатковий квест на той, як доставить у притулок йому. Sam, your next destination is the F5 East Distribution Center, which can be found near the southeast shore of the Я прапаную зараз ему гэтага аднесці. road. Ось One of the прям staff зараз. members there is an old acquaintance of yours. А потім пойдемо яшчэ далей по сюжету. Order has been entered into the system. You can Ось якраз таки на поўдзень у цэнтр, які я спрабаваў долучыць яшчэ сам пачатку Аўстраліі. Просто яго нельга было, пакуль па сюжэце не бяремся. undertake this suborder first if you wish. I leave it up to you, Sam. Самы крутыя і магутнае ўсё адно сюжэтнае. Ну, окей, я просто, гэта круто. Асноўна вось якраз таки, бачыце, ён у мяне нават на мапе ёсць, я туды спрабаваў тыркнуцца, але нічога не атрымаў з гэтага. Дастава эму у прытулак і генератор доставіць. Ну, далёка да генератора. Давайте эму займемся. Вернемся сюды. Потым. І там ужо вырашым. Так, я яшчэ, калі такія гранаты ёсць, а яны самі па сабе пашкоджанні наносяць, гэтыя. Бо калі яны так робяць, я бы, можа, сабе ўзяў больш іх раздрукаваў. Не, яны самі не наносяць. Ну ладно тады. Так. Хутчэй будаваць, не, можа яшчэ. Вось гэты перк я хацеў, каб мы хутчэй стралялі. Больш пашкоджанняў будзем наносіць. Эму, ты думал, ты ад мяне пазбавіўся? Не. Ты отправляешься со мною зноў. Так, давайте. Усё, што тут ёсць. Гэта я ўсё на вазочак дадам. Сам пайду як ёсць. Ловіць цалкам апцыянальна. Ну, просто гэта прям ужо хочацца. Так, Магеллан. О, давайте зазернем на Магеллана, дадим самому отпочнуть, а то у меня там уже стомленность подвышается. И я думаю, нам катсценку какую-нибудь Tomorrow дадуть. Тут просто гэты прытулак, ён даволі, ну, не такі прям і далёкі, мы можам спакойненько туды зайсці. Давайте да раніцы адпачываць. Угу. Долман, что-нибудь скажешь? Feeling well rested after some quality shut-eye? Не, як звичайно. Sam, been a while since you had a proper shower, wouldn't you say? I saw that you received EX capture grenades from the metagenomicist. Ось зараз він про гранати, гэты покеболи розповідає. Microbes you brought her could be repurposed to infect and birth variant BTs in such a manner. Namely, by combining BT crystals with your own DNA to produce BT cores. If this is indeed true, it's a truly incredible discovery. You have to test this theory at the earliest opportunity, Sam.
I'm eager to see what happens. Добре, я би сам ні перед собі боса отримати у допомогу. Hi, Sam. Оп, каточек пробив. Все, порядок себе приведем, да пойдем далее. Каалу на древе покинул. Я широ, и мне у голову не пришло, я тогда не ведал, что живелок гэтых можно забирать с собой. Там у Каала там на древе засталась. Мне был запыт поставить лестницу каля Каалы. Был. Я гэта зрабіў. Каалу я не забрал. Я подумал, что по сутности потребно было только лестницу поставить. О, я же сказал, что будет катсценка. Что? I have a nightmare question for you. Give it a go. О, что за холера? Вы можете обрать только одного. Оберите добро. Мне... Что за холера? Просто, глядите, оберите когось одного, так? И... Ну, я ожидаю обрать Хикса, потому что мне неведомо для чего ты обираешь. Что это за кошмар такие? Нам придется Хикса обирать, я так разумею, так? Набирай Хикса. Давайте Хикса берем. Не, ну просто я нам питання, у тебя есть максимальность обрать только одного. Я не веду на во, что я его обираю. Давайте карте Хикса обираем. Оп. Ладно. Добро. Поспали. Выспались. Долман, что думаешь? You are tossing and turning yet again, Sam. Still having nightmares, I presume. Так. You can try holding me while you sleep if you like. Дякую тобі, великий Долман, не обійдемося. Ви ж ведаєте, Долман самий короче, подозроний з усіх, так, зараз? А ти останні персонажі у нас хоча б хоч нейкий їх бекграунд відомий. Ну ось хоч кришечку, або основна там головна подія у житті. Щось, що їх вилучає. Долман? Ні холера, ми ведаємо 0 абсолютно по этой ляльці. А вона з нами увесь всю дорогу. Я нагадую, що він з нами увесь этот час. Так. Ось туди мені потрібно. Униз спускатися нема сенсу, там ми обійдемо просто поверху будемо йти. Може бути Магеллан прибрати, він не припаркований дренно. Давайте Магеллан пересунем туди просто. Прям туди. До сховища. А, я занадто близько каля Магеллана. Треба дійти. У меня есть ризика, что меня зачепит, пока он будет пересовываться. Давайте. Магеллана пересунем до притулка. Живелок. Ось. Удобно. Магеллан отправился. Я тут просто пройду. Блин. О! То есть тут шлях дробил. Я могу лайки оставить? Могу. Thanks for the help. This one's for you. Young man, thank you kindly. This one's for you. Долман агентура не выключение. Просто, блин, мне бы хотелось бы ведать, кто со мной ходит каждый день. Типу, хто гэта? Ён просто максимально рассказывае, ну, він такі речі вельмі відавочні, які каже,
Я ведаю нічога пра яго абсалютна. Я нават не ведаю, што яму падабаецца. Я ведаю, яму адна песня падабаецца. Вось што я ведаю пра яго. Чарлі, ну, Чарлі ён загадкавы як бы па задумцы. То бок ён такі, о, мы нічога табе не скажам, нават твары не пакажам. Але па сутнасці Долман на адным узроўні. Можа вы агенты Твіча? Ну, можа быць. Ну, я ведаю, напрыклад, калі вам гульні не падабаюцца. А я нават не ведаю пра Долмана нават такой базавай рэч, типу, што ён тут робіць. Не то, што ён тут робіць, а ён бы хоць трошкі пра сябе распавядаў. Ён не абавязкова там нейкія моманты з жыцця дзяліўся. Ён нават... У яго быццам бы няма свайго меркавання, вось такі ён. Абсалютна ноль. Вось адна песня, якая ім падабаецца, гэта адзінае я, што ведаю аб ім. Што яму падабаецца песня. Адна. О-о-о, я ж ні на кого не наступіў, адчапіцеся. Адчапіцеся. Не. Не. Блин, а можна абысці неяк тады? Ой, каменчык. Может там абыход які ёсць? Ёсць яшчэ таямнічы самурай. Так, але там таямнічы самурай, гэта чырвоны, ён каля мяне не тусіцца ўвесь час. А Долман каля мяне, вось, літаральна просто 100% часу. А, вось яны там поўзаюць. Ну ладно, обойдем. А ведаеш, хто яшчэ ў гульні любіць музыку гітарную? Ага, Хікс. Не, я не думаю, што ён як бы Хікс, я не думаю, што ён нават звязаны з ім, просто што ва ўсіх, ну, калі глядзець так наскрозь усякого дэстрэнінга, па сутнасці, гісторыя у нас пра Сэма, які просто, блин, адчапіцеся ад мяне, так? Задзяўбаны чалавек, просто, у якога столькі драмы ў жыцці, што просто кабзда. Вось. І ад яго ўсё ніяк не адчэпіцца. Усім ад яго штосьці патрэбна, а ён ні халер не жадае ўжо. Даўно. Вось. І яму пофіг трошкі, што гэта за людзі, ён не задае гэтых пытанняў, ён, ну, такі, задзяўблі, і ўсё. Блин, я наступіў на адно з іх, так? Чапіцеся. Зараз хутенька пазбіраем хіралі і збяжым. Згарэў на працы. Ды, блин, ну яго па жыццю такая задніца ўвогуле. Когда сама, капец. Бясконцая нейкая, просто беспраглядная. І тут усе такія: о, аб'яднай Амерыку, о, аб'яднай кантыненты. Адчапіцеся ад чалавека. Але ён уже такі, типу, адпраўляйце, здзяўблі. Просто далей ад вас пабыць бы, пакуль я хаджу дзесьці вось просто па палях сваіх. Але думка, што Хікс зрабіў ляльку, каб увесь час быць са сваім крашам, гучыць вельмі рэалістычна. Не, ну гэта ў стылі Хікса было бы. Так, гэта без варыянтаў. Дарэчы, калі мы не на машыне падарожнічаем, я так скажу, мы нават яшчэ больш грузу збіраем. Рознага мелкага абсалютна. О, кенгуру. Только не буду я его забирать, у меня уже один есть. Так, где там притулок? У тым напрамку, так? Да яго яшчэ 640 метров.
У кар'еры ідуць нядобрага жыцця. У Сэма увогуле, ну, як бы, чаму ён такі... Чакайце, што гэта? А, гэта яшчэ портэры ідуць, ладно. Чаму ён такі, які ёсць, так? У яго там... Ён, карацей, не... У яго нават ёсць... Як называецца гэтая хвароба? Ну, была яна, як мінімум, першай часе. Хвароба, што ён не мог атрымліваць нават дотыкі ад іншых людзей. То бок яму... У яго алергія... У яго літаральна алергія на людзей. Вось. І у яго ў жыцці шмат рознага падбывалася. І ў выніку ён просто такі для яго вось гэта хадзіць кудысьці дзесьці далёка ад людзей дастаўляць рэчы, гэта насамрэч спосаб, як мага далей быць ад людзей. Пры гэтым не памерці з галадухі. І займацца хоць чым-небудзь карысным. Таму што, ну, таксама, каб не ляснуцца. Гептафобія, так. Лора Екурит, внутрішній монолог, чому я Сема, так? Там есть для притулка один груз. Слухайте, мне подается, я продевал свой стики-ган, так? У меня же его нема с собой, правильно? Просто он был бы зараз идеально подобрать вот той груз. Ось там яшчэ для притулка ёсць. Альбо не, я нормально, может быть, калі тут атрымаецца спусціцца. Тут нават нехта лесвіцу паставіў. Дзякую вялікі таму, хто паставіў. О, блин, чапілася. Так. Так, подчапить, вось. Ну все, пайшлі далей. Ночі його укусив радіоактивний кур'єр, тепер він чоловік-кур'єр супергерой Марвела. Ну... Карацей, калі ўжо мы ж спойлераў не баімся, правильно? Дык вось, першая частка, па сутнасці, Сэм просто, ну, спачатку успрымаецца ўсё так, што ён, па сутнасці, просто чел, якому... О, блин. Ага, зразумеў. Ну, позна ўжо. Дык вось, Сэм, па сутнасці, просто падаецца, што яму пашасціла, у яго унікальны набор, ну, здольнасцяў. Думс, які дазваляе адчуваць біці, плюс яшчэ і ён рэпатрыянт, што робіць яго ўвогуле чалавекам, які ў небяспечна, ну, на небяспечнай гэтай тэрыторыі. Я ж магу яго чым-небудзь вынесці, у мяне ёсць хоць што-небудзь. Яго ж можна гэтай самай крывовай гранаты, так, вынесці? У меня апошняя граната засталася. Ай, ну ладно. А, не, пачакайце-ка. Атрымалася? Ці не? Не атрымалася. А чым яго патрэбна вынасіць? Дарэчы, прайшоў скрозь гранату гэтую крывавую і калі ласка табе. Так, дзе ён там? Вось. І падавалася, што Сэм проста мае унікальны набор характарыстык, які проста унікальны сам па сабе. І нічога ён там нейкім супергероем не з'яўляецца. Проста супадзенне двух здольнасцяў, які ёсць у іншых людзей. Просто рэдкі сам па сабе. А ён такі трошкі асаблівы ў сэнсе таго, што проста ў яго гэтыя две звычайныя здольнасці апынуліся адначасова. Вось, ну, насамрэч потым вызначаецца, што далёка не так, усё проста. І ёсць тлумачэнне, чаму так. Ён і рэпатрыянт не проста так, і Думс у яго не проста так.
А што з гэтымі чырвонымі, ой, чырвонымі, залатымі маленькімі патрэбна рабіць? Я так і не зразумеў, мне ж іх патрэбна па тыпу як забіць, так? Альбо наступіць на іх мне патрэбна, я не разумею. Я просто зараз гранату, падаецца, кінуў, можа быць, нават паспеў, я нават ачыўку нейкую атрымаў. Папісаць, ну, таксама варыянт. Ось, і карацей, для мяне не вельмі зразумела, што я павінен зрабіць, каб атрымаць з іх гэтыя іх, як яны. Божухна. Слова вылетело. Хералі, карацей, з іх атрымаць. Давайте зноў зайдем на Магеллан. Я просто жадаю пабачыць, можа быць... Я просто рэдка сюды заходжу, асабіста апошнім часам, і, можа быць, паглядзець нейкую касцёначку было бы файна. Так, адразу на раніцу переключаем. Я ў душ, можа, не пайду, я просто памыю твар за Сэма і на выхад. Гэта, падаецца, хутчэй анімацыя будзе. А, твар памыў. Цікава, глядзіце, карацей, твар памыўся, а на валасах кроў засталася. У душ усё роўно прыйдзецца ісці, калі я жадаю ад гэтага пазбавіцца. Так, засталося. Давайте у душ. Ну все, як у жыцці, не, круто. Гэта круто, мелкая дэталь такая. Прыемная. Nothing like a warm shower after a hot. Ти як, звичайно, ні халери не кажеш. Там трошки мяне напружвае, што яму як новыя фразы закідваюцца, тыя, які насамрэч ужо былі шмат разоў. Типу, як у каментар наконт майго душа, каментар наконт таго, што я доўга хадзіў. Там, альбо яшчэ што-небудзь. Яно не прыемна, мелкія дэталі, просто кожны раз мяне триггерыць, што там ёсць клічнік, і насамрэч ён не збіраецца мне нічога карыснага казаць. Калі не памыешся перад сном, да цябе не прыйдзе ніводная дзяўчына ў тваіх кашмарах. А Хікс прыйдзе. Адпраўляем усё гэта ў прытулак, тое, што пазбіралі тут паблізу. І зараз вернемся літаральна туды ж, адкуль мы пачалі, каб атрымаць задачу, пойдзем на поўдзень і падключым той цэнтр. Я вспомнила, як у першай частцы Сэм пазнаў Хікса ў сне. А я не памятаю. А што там было? Ну, у першай частцы. Я прям не магу згадаць такога. Але зноў жа, гэта было даўно. І там столькі мелкіх дэталяў і проста нейкіх дурных момантаў. Пра бомбу для Fragile? Не, я не памятаю, на жаль. Мне неяк оно не узгадваецца.
А, можа быць, у іх па дарозе ёсць квесты які, альбо груз хаця бы. Літаральна для вось гэтых хрона, не хрона, каго там. Для навукоўцы. Так, это не тое, не тое. Папугі дастаўка. О, экспрэс. 3 хвіліны. 3 хвіліны? Так, давайте паспрабуем. Только мне мотоцикл спатрэбіцца для гэтага. Давайте яго раздрукуем на Магеллане. Колькі каштуе прышчэпка ад грыпу ад Польшы? Я не ведаю. Я так і не рабіў яе. Мне падаецца, яна ў мяне у гэтай самай увогуле як яна, у страхоўцы, таму я не ўпэўнены нават. Зусім не ўпэўнены. Так, гараж нам патрэбны, так? Я ж магу раздрукаваць, вось гараж, раздрукаваць. Гэта не моя машына, а мне патрэбна мотоцикл зараз, так? Правильно? Мне насамрэч патрэбны самы базавы, мне нічога такога не патрэбна. Але можа быць якой кастомізацыі ўжо навешаем зараз. Чаму бы не, правильно? Кампаненты, батарэйкі. Антыгравы. Давайте 2 батарэйкі начэпім. Так. 2 батарэйкі. І броня дадатковая. Усё. І можа быць знешні выгляд яшчэ неяк паўпрыгожваем. Дэкалі. Давайте Tomorrow, няхай будзе ў гэты раз. І колеры. У колерах у мяне нічога такога цікавага не дадавалася, правильно? Я зраблю вось так, можа быць. Давайте яго чорненькім і вось так. А, там ледзь заўважна насамрэч на ім. Блин, ну вось трошки не дакручана, мне падаецца, кастамізацыя. Мне падавалася, у першай частцы цікавей кастамізацыя атрымлівалася. Я зраблю яго блакітным. Нават белый колер, ён як бы не такі прям белы. Давайте такі. Мне падаецца, яна ўваходзіць у страхоўку. Так, мне падаецца таксама частка страхоўкі. Пры гэтым, па-мойму, яна частка страхоўкі ЗУСа, правильно? Я калі не памыляюся. То бок той, якую ты ў любым выпадку плаціш, калі хоць працуеш. А скарыстаць я не магу, таму што грузы, так? Ладно. Блин. Усё файна. Толькі вазочак не памяшаецца, вось у чым праблема. Блин. Давайте штосьці выгрузім тут. Зверху у мяне, што я нашу? А, Сэм, стой. Трымайся. Ось, я моцна разгарнуўся, нечакана. У мяне колераў мала яшчэ. А дзе мне іх? У мяне ў мастачкі іх атрымліваць, альбо дзе? Я для гэтага, дарэчы, жадаю пайсці ў Мексіку і просто Мексіку я, напрыклад, зарабіць поўнасцю. І я ў музыкі жадаю ўсё пасабіраць, што я магу. Так, гэта South Distribution Center, гэта я не пайду туды. Мазерхуд я не пайду, Піцца Шефа я не пайду да яго. Хронабіолог можа быць. Істфорд Нот не пайду зараз. І абсерваторыю не пайду. Давайте ўсё гэта даверым іншым. І ў прынцыпе я тады і вырашу сваю праблему. Так, па парадку. Спачатку я ўпэўнюся, што ўсё нармальна, я магу сесть
Оу! Я, падаецца, зараз аддаў квеставы прадмет там, альбо што? Я, можа быць, у мяне нейкі дадатковы заказ быў, я зараз яго адмяніў выпадкова такім чынам, не? Ну ладно, у мяне ўжо ніякіх заказаў няма. Але раз'ем. Оп, тут дрэва было. Looks like a path. Давай-ка мотоцикл, поехали. Потому что экспресс-достава мне за 3 хвилины, каб добраться, мне придется... Ну, на своих двоих я туда не доеду, короче, тут без вариантов. Так, заказ берем. Прымаем. Иди у заплечник, отправляемся. Поехали. Order accepted. Thank you. Три хвилины, ну маловато насамрэч. І там не только бы інфраструктура нейкая ёсць, то бок гэта па сутнасці гонка на час па не вельмі зручнай мясцовасці. О боже, там мелкія гэтыя. А где оно? Конечно. О, блин, я не туда еду. А, холера. Давайте отначим. Так. Маркер улево. Мне прям улево моцно забирать потрібно. Важно ще й грузу не нашкодить. Уже одна хвилина пройшла. Строх. Мне придется, я ще й дренно поехал. Прям дренно поехал. Мне отрымается тут заехать назад. Давай. Есть, заехали, забрались. Ось туди нам потрібно. Это з тросом лепей зробити. Ну, уже поздно. І я бы не стал заморочиваться будовать зараз трос. Толькі для гэтага. Шчыра зусім не тое. Мне просто по дорозе гэта зараз. Типу, я ўсё роўна збіраюся, вось сюды 2 хвилины прайшло. Поспеем, нормально. Мне хотелося просто нейкі заказ по дорозе ўзяць, каб я ўсё роўна збіраўся вяртацца ў гэтую кропку і браць асноўны заказ, правильно? І вось якраз таки сюды... А, я бы і не дабудаваў, дарэчы, тросы тут. Потому что там частка бесхеральнай сеці яшчэ. Так. Апынулася мне таксама ёў у страхоўцы. Добра. Ну вось. Яно шмат чаго ў страхоўцы. Ну нават калі я кажу, мне падаецца нават у ЗУСе да халеры. У вас нават, па-моему, у ЗУСе можна запісацца да стаматолага, напрыклад, нешта такое. Пры гэтым, ну, там будзе... У мяне сябар вырываў зуб, карацей, па страхоўцы, якая просто, ну, з падаткаў, якая ідзе, з любых падаткаў. Так, усё дастаўлена, ніякіх пашкоджанняў няма, ідэальна.
А чаму ты не робіш, калі табе бадай бясплатна можна і рабіць? Work either. Лянотна ці нешта іншае? Лянота. Выключна лянота, таму што я яшчэ рэдка выходжу з хаты. Мне верагоднасць захварэць грыпам даволі нізкая. Рабіце прышчэпкі. Не, у каточкі. Каточкі у нас наведваюцца да лекараў значна часцей, чым мы. У каточкаў усё ў парадку. Мы за каточкаў перажываем значна больш, чым за сябе. Гэта дакладна. Але ў ЗУСе будзеш чакаць, пакуль не памрэш. Але бясплатна. Ну, як бясплатна, як частку тваіх падаткаў, так што зарабіў на гэта. Опа. Гэта... Што? Гэта на галаву? Ага. Супаковвае бліжэйшых хіральных істот. Добра. Don't freak out, but it's exactly what it looks like. This hat is a living organism. I raised it here, in fact. It regularly emits cries that humans can't hear. But when other chiral creatures hear the sound, they grow much more calm and relaxed. I've actually been studying the unique noises chiral creatures make as part of a joint project with the musician. And at some point, this little guy started copying what he heard in my lab. I don't understand it myself yet, but the takeaway is that if you wear this hat, you should find it easier to pass through areas with chiral creatures. Put it Добре. on and test it out. And come back soon. Цудоўна. Ну што, галоўны заказ. Так, там даволі шмат. Мы на вазочках гэта ўсё будзем рабіць. Я зараз аддам... Я думаю, я ўсё ж таки аддам грузы для хронабіолага, таму што нам зараз не па дарозе будзе. Давайте дадзім хто-небудзь іншы даставіць, і мы потым просто забяром. Так, давайте зробім пару ПКК. Няхай яны заўсёды будуць з намі. ПКК могуць раптоўна быць карыснымі. Адзін, дарэчы, з вазочкаў я разбяру. Перараблю яго просто больш дарагі, больш круты вазочак, таму што ён, па-моему, менш хіралій выкарыстоўвае. Нефік мне хіралій выкарыстоўваць просто так. Рокетбокс. А давайте возьмем. Калі мне можа трапіць зараз бойка з босам, я думаю, што гэта будзе вельмі карысна. Ну, калі мне далі вось гэты квест яшчэ, я думаю, блин, верагоднасць бойкі вельмі высокая. Усялякі будзе. Так, гэта ёсць. Я разбяру вось вазочак першага ўзроўня і зраблю вазочак другога. Вазочак другога. Ось он. Усё. Ну і падаецца, мне больш нічога не патрэбна, так это я ўжо гэта ўсё, што падзяліўся. Можа быць, мне штосьці, што я магу іншым таксама аддаць, што мне не патрэбна. Вось тут толькі два засталося, я аддам іншым. Гульцам можа быць камусьці карысна. Ghostblade гэтыя амаль разваліліся, я іх аддам таксама. Няхай іншыя гульцы карыстаюцца. Якары яшчэ. Ён там па 3. Давайте вось гэта трошки разбураныя. Я адзін пакіну сабе. Спрэі. 1. Давайте адзін спрэй таксама яшчэ дам іншым. Там ён напалову выкарыстаны. Трошки просто скампаную прасцей свой груз. А то мне ёсць рэчы, якія амаль не буду я карыстаць, альбо іх шмат, альбо іх мала засталося, яно такое. Так, падаецца, усё. Можам ісці, правильно? Не, я ж груз не, я ж заказ не ўзяў. Вось. Хіральныя мікробы, гэта ўсё пойдзе ў вазочак.
accepted. Thank you. Так, трэба мне таксама пра прышчэпку замарочыцца, а то ў галаве дагэтуль жнівень не падаецца, што ў час ёсць. Ну, насамрэч было б добра. Гэта раю ўсім, рабіце прышчэпкі. Менш хварэць будзеце. А я просто дурны і гэтага не раблю. Вось і ўсё. Это, по тыпу, памылка насамрэч вялікая. Так, яшчэ звязаць. Давай. А, ну я збіраўся за золочком просто ісці, таму што грузу шмат. Мне патрэбна на поўдзень, правильно? А дзе компас? Я ж не бачу. А, вось ён там ледзь-ледзь бачны зараз. Угу, усё, у тым напрамку. А, 10 еўра гучыць добра. Я калі ў прошлым годзе рабіла нейкія асаблівыя прышчэпкі, там было 100 плюс еўра за дозу. Ні халеры сабе. А, у паўднёвую краіну. Так, так, так. Калі вы едзеце кудысьці там у Афрыку альбо нешта такое, то там праблемная такая штука. Прышчэпак яны вам патрэбны. Калі вы ў Афрыку ездзіце, вам гэта дакладна патрэбна. Так. Запрасі жонку на спатканне ў прышчэпачнай і романтыка і карысць. Я думаю, яна ацэніць. А не жадаеш сёння увечары схадзіць у прышчэпачную? Насамрэч, тыпу, гучыць як план. Так, мы ўніз спусцімся зараз. Там, па сутнасці, ёсць возера, каля якога мы і пройдзем. Мы як бы туды і спускаемся да яго. Вы ж разумееце, калі мне патрэбна схадзіць прышчэпку зрабіць, гэта мінус стрым. Тыпу, проста літаральна усе падобныя рэчы, яны ў мяне вырашаюцца, могуць вырашацца толькі з раніцы. Альбо вельмі-вельмі з раніцы. Ну, в прынцыпе, я магу да стрыма паспрабаваць паспець. Вось. Але яно такое па тыпу, о, мне, ці яно мне вельмі патрэбна. І яно адкладваецца, і невядома, калі робіцца ў выніку. Калі дакладна ніколі не робіцца. Оп. Чакайце, ён жа зарэагаваў на біці. Мне ўвогуле вось туды патрэбна, але я ўздоўж берага прайду просто. Ружы, свечы, 2 шпрыцы. А то потым не будзе 2-3 стрымоў ад хвароб. Ну так, так. Лагічна. Оу, браматрус. Оу, пачалося. Ну дакладна, босс, а? Так, давайте груз гэтыя. Блин, сам нават упаў увогуле, не утрымаўся. Так. Сам, пакладі назад. Сам, ты дурны. Адчапіся. Сэм, ты што ты робіш? Адчапі гэты груз. Так. Мінус мой груз будзе зараз. Мне ёсць хоць штосьці. А, ну ракетница гэтая. Задача спіс адправіць стрімера на прышчэпку. Угу. Ловім. Я паспрабую. Просто глядзіце, я зараз зараблю залп вось з гэтага. У мяне зброя няма ніякай, акрамя ракетніцы. Так. А! Халера. Раз. Усё, ракетница спрацавала ўся? Падаецца так. Так. Ці сапраўды я яе скарыстаў, ці не? Так, крывавыя гранаты ўсе скарыстаныя проста выкінуць. Так, ракетница была ўся выпушчана. Прямо у яго. І ў мяне больш нічога няма, так?
Сэм, так, мне патрэбна ад цябе які-небудзь крывавыя гранаты ёсць. Вось, пайшлі. Дзе ён там? Ловіць мы яго дакладна будзем. Увесь сэнс зараз гэтага. Добра, гранаты засталіся. Гэта ж стан, правильно? Альбо не, гэта не стан. Чапіся. Мне хоть что-нибудь яшчэ ёсць? Пицца боевая, гранаты, стан бомба. Давайте яе паспрабуем. Мне падаецца, ему пофиг. Мне падаецца, на стан бомбу ему просто пофиг. Так, ему пофиг. Так, гэта вось для захопа. І ўсё. Мне патрэбна хоць штосьці яшчэ знайсці. Вось он там. На загілдка падпраўляецца 1000. Дзякуй вялікі. Гэта хімікаты, цудоўна. Мне не патрэбны хімікаты. Мне зброя патрэбна, гульня. А можна запытаць, тыпу, як каб гульцы з'явіліся, дапамаглі? О! Гульцы. Так. Ёсць. Што ён там мне закінуў? Нейкую зброю. Кулямёт. Кулямёт мне даў. Ау! Пакет з крывёю яшчэ. Цудоўна. А куды ён ішоў? Дзе ён, дзе ён, дзе ён? Я не упэўнены, што лічыцца аслабленым. Типу, в які момент я могу гранаты паспрабаваць скарыстацца? Оу! Мне падаецца, у меня увесь кулямёт ідзе на яго. Спокойно. Это ослабленный? Не, не ослабленный. В який момент він лічиться ослабленим? Где он там? Где он? А, вот там он пытается. По гуку. Так. Ау. Удар откинул нас просто. Не. Холера. Отшапися. Void out. У мяне ўпершыню войдаут будзе зараз. Я ўпершыню у рэпатрыянства адпраўляюся не па сюжэце ва ўсёй гульне і ў першай і другой частцы. На абсалютна апцыянальнай штуцы. Void-out. Віншую. Вось жа халера. Void-out — гэта падзея, калі чалавек, ну, скажем так,
адбываецца не проста сутыкненне паміж двумя, ну, паміж BT і чалавекам жывым, а калі канкрэтна ідзе поўнасцю прям паглынанне аднаго, ну, BT паглынае чалавека, і ў выніку адбываюцца войдаунты. Это, па сутнасці, анігіляцыя, вельмі моцны працэс, які стварае вось такія штукі на зоне, ну, на тэрыторыі ўвогуле. Гэты дзень настаў, ну гэта не зусім тое, што я чакаў. Сэм, не падай, трымайся яшчэ. Блін, Сэм, трымайся. Ён нават стаяць проста прямо не можа. Сэм, спыніся. Мне проста патрэбна груз твой. Давайте спачатку яго размяркуем. Там стомлены капец. Так, давай, прыляг. Сэм, мы разберомся. Не жадаю прылягчы. Сэм, прыляг. А, ён там просто нероўна паверхні, ён не мог вызначыцца. Так. Так. Мне нейкай зброі панабрана. Халера нейкая. Трэба паскідваць усё. Да блин. Сэм, бесіш, калі так робіш. Так. Пачатку размеркаваць. Потым хіральныя мікробы, якія мне патрэбна было даставіць. Пашкоджаны. Добра. Окей. Зброя. І вось я зараз не ведаю, яна мне патрэбна, яна ж мне патрэбна. Гранаты ёсць. Гэта адпраўляецца на падлогу. Так, вазочак. У нас жа знішчыла гэты наш як яго экзашкелет. Ён проста ўсё мінус. Таму нам патрэбна зараз па-іншаму ўсё пераразмяркоўваць. Давайте мікробы, зброю усю. Так, вось гэта ўсё. Яно адпраўляецца ў вазочак. Вазочак мы да сябе чапляем. Так, раз. Усё. Падаецца плюс-мінус. Але ў нас вельмі пашкоджаны груз зараз будзе. Ну, хоць штосьці даставім. Блін. Когда? А што калі гэта BT зрабіў у нас пакемона цяпер? Ну, я, вось шчыра, я дагэтуль войдаунты бачыў толькі сюжэтную ў першай частцы. І ў другой частцы я ні разу не загінаў. Это вельмі складана шчыра ў другой частцы зрабіць. О, у першай частцы. Выбачаюся. Вось. Зараз гэта было нават абсурдна. Сам просто быў у анімацыі там, і я не мог вырушыцца. Ну, злавілі, карацей, так? А войдаунты, яны ж не прыбіраюцца потым, яны на зусім, так? Хто ведае, хто разбіраецца ў войдаунтах? Я проста не ў першай частцы іх ніколі не атрымліваў, у другой, як бы, я таксама, я хрен яго ведаю, я ўпершыню атрымаў. Вось калі войдаунты адбываюцца, калі памерці ад BT ў зоне іхняга абітання, і іх потым даводзіцца абыходзіць, і азначае гэта, што абсалютна кожную зону з BT можна абысці бокам. Ну, атрымліваецца так. Ёсць сюжэтная, канешне. Ну, я не магу сказаць, у першай, як бы, ўсё абыходзіцца, ну, па тыпу кожная зона. У іх ёсць месцы, дзе ты, па сутнасці, ў бяспецы. Просто зона войдаунта можа быць менш, чым зона BT. То бок, калі ўжо войдаун там адбыўся, то ты як бы зона BT як бы становіцца менш, ну, па сутнасці. То бок, ну, можа быць такое. А першая галава, яна дзе была? Яна ж у Мексіцы яшчэ сутракалася. Гэта першы наш вораг.
Блин, Сэм задолбался страшно. Давайте хоть воды попьем. Я, дарэчы, не быў упэўнены, што гэта яго атака збіраецца мне што мне рабіць. Ну, ён там свяціўся, ў прынцыпе, там усё мне расказана было, ну, то бок, гульня показывала, што зараз збіраецца адбыцца. Просто што з-за таго, што я мала знаёмы з такой сітуацыяй, то і ніякай праблемы для мяне не было. Падумаеш. Хадзілі за пакемоном так. Трошки шкада, я думаў, гэта будзе як навучанне больш. Яно і было як навучанне, просто зброю у мяне 0 абсалютна. Была бы у меня нормальная зброя, я бы, можа, спакойна яму адпор даў бы. Дакладна, але сюжэтнае трэба перайгрываць усё роўна. Так, ну, сюжэтнае, як бы... Галава сюжэтная, правильно? То бок, па сутнасці, як бы ты нічога не згубіла. Мне просто зараз шкада, у меня кавалак локацыі, там просто дзюрка ў зямлі. Яно ж сыходзіць, ну, па тыпу вяртаецца праз пэўны час. Ну, хто ведае, калі можаце, калі вам не шкада загугліць і не нарвацца на спойлеры, то я бы хацеў ведаць, бо я баюся гугліць, бо сам спойлеры атрымаю. Таму што, ну, Void Out, як бы, для мяне новая штука. Палволт не научыў цябе, што за пакемонамі трэба ісці з памянёвай кулямёта дубальтоўкай. Дык гэта самае, я не быў упэўнены, што зараз гэта адбудзецца. Там гаворка была, мне гульня як бы ўсё падказала. Яна мяне папярэдзіла, я павёў сябе як лох. Вось у чым штука. Ну кажа, што яны на ўсю гульню, але калі ўсю магу імі засраць, яны пачнуць знікаць. Ну я не думаю, што ты можаш прям усё запіхаць. Я думаю, што там больш не будзе біці увогуле. Мне падаецца, на рэддзіце пісалі, што гэта часова. А можа быць, гэта ў першай частцы? Можа, ну, я не ведаю, можа быць розніца паміж першай і другой часткай. Не, насамрэч, у мяне можна прям праверыць, то бок у мяне, па сутнасці, вось вам прыклад. У мяне ёсць Void Out, вось чырвоны... О, як прыгожа яна адзначаецца на карце. Вы глядзіце, якая штука. Вау, кайфова. Падабаецца. Так, мне вось туды патрэбна. Выцягваем. Зараз такі яшчэ біці. Сур'ёзна? Я жартаваў. Я жартаваў, не трэба. Не хапала мне яшчэ біці. Вазочкі крута, але праблема з вазочкам тое, што бачылі, як я шмат калупаўся з ім у самым пачатку. То бок, ну, я спрабаваў пазбавіцца, адчапіцца ад вазочка, каб я мог нармальна змагацца. І ў выніку атрымаў сабе яшчэ больш праблем. Оу, яшчэ? Да ну ладно. А у меня зараз ні экзаскелетаў, ні халеры. Так, зараз, пауза невялічкая. Я ў туалет вельмі жадаю. Гульня, пауза. Ну, Сэм, ну што ты ўпаў? Падымайся, ў туалет жадаю. Так, усё, цудоўна. Я яшчэ тады жадаў, а тут зноў пачалося. Зараз будзе бойка, я вярнуся праз хвілінку.
Ну што, чат, вы гатовы да новага войдауту? Каб вы разумелі, зброі няма. Так, зараз адразу ацэньваем сітуацыю. Гэта, ну ладно, яно ўсё, халера з ім. У мяне няма нічога. Так-то. Я магу скінуць ПКК адразу, лесвіцу, усе грузы, спрэі, толькі зброю пакінуць. Так? Таму што, па сутнасці, бойка будзе... Ну, там набояў амаль няма. Так, гэта ўсё выгружаецца. Так. Далей. У мяне ёсць гола-гранаты, якія яны бескарысныя. Декоі таксама. Стан бомбы таксама, як мы вызначылі. Стэлсавая гола-граната таксама. Я зараз буду скидываць ўсё, што мне не спатрэбіцца ў бойцы. Я ніколі так не рабіў, ніколі не патрэбна было. Але зараз будзем максімальна прям на бойку сканцэнтруемся. Так, ну і наши грузы. Вось, у нас ёсць вінтоўкі на адной. Гэта мы ўсё у заплечнік. Зброя ёсць, якую мы сабралі там з поля, я аўтаматам выкінуў з папярэдняга войдаута. Так. Пакебол є там мы гатовы. Ды блін, і ў папярэдні раз яны былі. Просто нешта не дапамогло мне гэта. Так, а чаму? А, уся гэтая зброя, яна даволі вялікая. Так, яна толькі на спіну ідзе. Цудоўна, ладно, халера з ім. Усё астатняе на зямлі, потым калі што забяром. Калі нешта з гэтага перажыве, цудоўна, калі не, пофіг. Усё. Так, вазочки. Сэм, твою ж макаўку. Адчапляю ўсё нахрен. Зараз нас сожрут тут. Отчапляй. Да отчапляйся. Чат. Б'ють. Мой груз б'ють. Да Сэм, ну камон. Ну давай. Отчапи. Усё, бежим. Бежим отсюль. Так. Хрен з ім з квестом, хрен з ім з грузом. Нахрен. И вас двое. Вас трое. Мать. Божухна. Ратуйте! Ай-яй-яй! Ай-яй-яй-яй-яй! Так. Так. Кровавые гранаты. Так. Добро. Блин. Окей. Что у нас яшчэ? Так, кровавыя гранаты скончыліся. Два набора для захопа. Гэта фігня ўсё. Так, піца, баявая піца. Гэта амаль тое, што мне патрэбна. Не, насамрэч не. Так. Я думаю, гэта войдаут. Я шчыра думаю, гэта войдаут. Папярэдні быў супер лёгкі, а гэта тры ворагі. Ні халеры няма. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. А! Так. Подняліся. Адкуль мне набоі бяруцца? Яны з крыві маёй ідуць? Яны з крыві маёй ідуць. Гэта не варыянт. Не-не-не-не, нам нельга такога рабіць. Я просто пазбавіўся. Так. Выкінуць яго. Бяром тое, што ў чым ёсць набой. Прям ёсць набой, таму што я так кроў усю згублю. Яна мне яшчэ спатрэбіцца. Так, один амаль готовы. Да.
Цудоўна, цудоўна, цудоўна. Цішэй там. Крычыць ён мне на вуха. Я сам нервуюся. Take one of your EX capture grenades and toss it down its throat. Да! Да! Що ти будеш робити? Давай, урод. Атрымалася? Не? Да, блін! Ён, падаецца, зноў устойлівы, так? Ён зноў устойлівы. Альбо не, я не разумею. Не, отчепіться. Так. 5 гранат минус, просто так. Ты уже устойлivый, не устойлivый, по тебе хрен скажешь. Не, он не устойлivый. Так. Берем гранату. Берем рот. Кидаем гранату в рот. Где он там? Куда он подевся? А, ну вядома, он у самом дальнем боку. Так. Ёсть. И меня сбили одразу. Белые кришталики. Подобрать. Ёсть. Мне потребны мой сябра. Давайте. Где там? Я как призывать-то? Вось вы. Давай. Цудоўна. На нашем боку есть наш покемон. На 3 хвилинки он. Музычка характерная. Так. Так. Ёсть. Цудоўна. Мы можем просто их перемагать, так? Потому что нам бескорыстно иметь 2 одноликовые. Я правильно зразумел? Так, минус 1. И там наш змагається з другим, и он перемагає. Цудовно. Так, шотган. Где там? Ось он там пытается, так? Блин, наш только... О, все, можем стрелять. Есть, подается, не? Уф. Холера. Вот же холера. Я зараз сама вельмі разумею. Я бы просто лег и лежал бы тут. Сэм, ты можешь отпочить просто. Sure. Мой груз там хотя бы хоть трошки перажыў, мне цікава. Ён бурцік? Добра. Но бурцік, да рэчы, гэта сама, вельмі карысна. Гэты пакемоны, карацей, гэта моцна. Так, давай плечи себе что ли помассируй. Мой груз там, ось, бачите, ось тут бойка почалася. Ось там мой груз. Вогуля. Я сподіваюся, нової бойки не будем. Ось там центр роздаточний.
Я так заўважыў, нам ён выпусціў шмат хіралія, калі гэта самае, ну, ворагі атакавалі. Калі я прызываў Бурзіка, то шмат хіралія выйшла. Мне падаецца, што я скарыстаў хіралі на гэта дзеянне. Там выбух звышновай. Так, мы ўжо заўважалі, тут нейкая фігня адбываецца з нябёсамі. Мне падаецца, высокая канцэнтрацыя хіралія ў атмасферы нейкім чынам стварае па тыпу аптычнай ілюзіі. То бок зоркі, ну, зорнае неба, яно зусім не такое, якое павінна быць. Ось. Дарэчы, калі атрымаецца... А можна б неяк наблізіць, а? Тыпу, дзесьці вось лінза была... Ось так. Скриншотик собі. Накладна заклик захералі. Цудоўна. Зразумеў. Уф. Самае паршывае з гэтымі самі, з вазочкамі. Ты пачынаеш бойку, табе патрэбна падысці да кожнага вазочка, калі ўся жэсць і Сэм яшчэ ходзіць як крывы касы, ён не можа ўзяць... Мне няма кнопкі адчапіць усе вазочкі ад сябе. Можа быць і ёсць, проста я не ведаю пра іх існаванне. Можа быць, я ўвесь гэты час страдаў нейкай фігнёй. Але гэта вельмі напружвае, таму што ў гэты момант мне патрэбна было пазбавіцца ад усяго. Прям пачаць просто рухацца наперад. Так. Давайте вазочак дачапляем. Тут усё разбітае, ўжо зламанае. Кабзда. Я паспрабую зараз як мага больш. Так, Сэм! Ну, Сэм, стой, спыніся, спыніся. Не рухайся, просто не рухайся. Так, цудоўна. Па-першае, мы бяром ўсё, што ёсць. Прям што можам, мы выгружаем у вазочкі, таму што Сэм стомлены просто ўшчэнт. Так. Я нават разбірацца не буду, што мне там патрэбна, што не патрэбна. Я просто раскідаю па вазочках. Бо Сэм ужо не цягне. Прям не цягне. Так, там ёсць дастава яшчэ ў гэты жа цэнтр. Мелка ляжыць на падлозе. Кшталту мы бачым зорнае неба не з нашых часоў? Не-не-не-не-не. Яно выглядае так, быццам бы хіралій спрацоўвае гіганцкая лінза. Вось так выглядае. Пры гэтым яно бывае, напрыклад, гіганцкі месяц, напрыклад. Вось можна пабачыць. Супер звышновая і месяц на месцы, так? Альбо, наадварот, гіганцкі месяц і нябёсы падаюцца астатнія нармальнымі. Млечны шлях вельмі добра бачна. Такія вось моманты, то бок. Яно хутчэй як лінза працуе. І гэта мая тэорыя, я як бы пакуль сюжэтна, ну не сюжэтна, нават нейкімі подпісамі неяк гэта не каментавалі, але я не вельмі уважліва чытаў. Проста я не вельмі жадаю пераўтвараць стрым у пасіделку пачытаць. Акрамя тых момантаў, калі гэта вельмі важна па сюжэце. Давайте крывавую гранату з сабой возьмем. І балюча было. Прям балюча. А сабутак зараз зламаецца, дарэчы. Ось туди перейдем, яшчэ той груз возьмем. Мне падаецца, груз, які яны заказалі, ён просто прям развалены амаль у нас ушчэнт. Мне падаецца, там нават дзе-што ўжо, можа, адсоткаў 5 засталося трываласці. У груза, не ў кантэйнера. То бок груз ужо просто там месіва. Я не ведаю, што яны там заказалі, але доставачка будзе такая сабе.
У нас запасны абутак ёсць, так што гэта не канец сусвета, але мінус абутак, можна сказаць. Ну, кашу. Там, па ідэе, мікрабіоты нейкія, нешта такое, мікробы, дастаўка іх у цэнтр гэтай на даследаванне далей. Рабі выгляд, што я табе яго такім далі. Ну, ніхто не заўважыць разбітых шклянак, там вось гэтак усё. Экзоскелет, прям адчуваецца, што яго няма, таму што устойлівасць Сэма просто уляцела ўніз. Ось, вадзішкі папіць. Мы просто ўжо і стомленыя у хлам ад гэтых боек. Сам ледь ходзіць. Як я зразумеў, войдаунты ў выніку знікаюць, але час, які на гэта спатрэбіцца, можа быць розным, можа заняць усю гульню. Зразумеў. Дзякуй вялікі. Так, па сутнасці, гэта як бы сервер запамінае і памятае мне у маёй гульне. І можа, гэта па сутнасці, у пэўны момант, я так разумею, гэта як становіцца проста штука, якая у мяне ў гульне захоўваецца, і можа потым проста гульня такая... А, ну і хопіць, у прынцыпе, я не буду пра гэта памятаць. Пры гэтым там войдаунт не той, каб гіганцкі прям быў. То бок, ну, ён не той, каб усё блакуе нормально. Просто, што трошкі шкада, там даволі тупа атрымаўся войдаунт. Не зусім не так, як я мог бы чакаць. Ну і трошки шкада, што ў мяне стрык без абсолютно без ніякіх войдаунтаў скончыўся на праз паўтары гульні. Нарэшце я атрымаў іх. Уф. Калі паглядзець, 73-80% пашкоджання. Ну, карацей, не, яшчэ не настолькі дрэнна, як я думаў, але вельмі дрэнна. О, гэта адзін з гэтых братоў, так? З першай частцы. Ну, такое. 71% пашкоджання. Так ён жа быў ужо. Дык я не заблытаўся. Гэта Віктор, а там Ігор. Гэта Віктор Франк. А там Ігор быў.
Один памёр. А, блін, я забыўся. Не, яго не было, значыць. Мне падаецца, мы проста абмяркоўвалі, не? Ну, на пачатку першай гуні. Гэта той, які быў у каля, ну, канца першай лакацыі, так? Яго ж тут не было яшчэ. Ён жа гэты. Мы абмяркоўвалі толькі, па-мойму. У кантэксце вось гэтага месца. Альбо я ўжо зусім заблудаў усё. Касцюм Джунджи Іта? Што? На ім малюнкі Джунджи Іта. На ім эфект анти-BT. Прасцей збегчы ад гейзераў і назіральнікаў. Кайфы. Блін, мне патрэбна гэта пабачыць. О, катапульта для груза. Ну, портовый вузел, так. Я трошки забываюся, што там з бортамі было. І я зараз зразумеў, што гэта адзін з тых, які ў самай першай катсцэне памірае. I'm guessing you saw the Tar Lake out west of here, yeah? That's where the settlement known as Lakeside Fort Knott used to be. Гэта возера на месцы Войдаунта з'явілася, а я там дадаў да гэтага Войдаунта яшчэ мікра-Войдаунт. I shared some data with you as well. Feast your eyes on these grenade launcher and cargo catapult schematics, both new and improved designs. You'll find they're a damn sight better than stuff you used to use back in the UCA. Recently, folks living here have been talking about this group of guys in red they saw creeping around. Got something to do with Higgs, more likely than not. One more thing that's had us worried these days. But now that you're here, I think we can all finally take a breath. Before I forget, got a new suit design to give you as a gift. One favored by a prepper back in the UCAs, you may recall. Try it out for size, why don't you? Так, ну, як звичайно, поспитаємо, що да як. It happened sometime after I arrived with one of the early expeditions. The giant VT showed up, made contact with residents, and boom, void out. Same old story. Massive void outs happen in the UCA too, remember? Or maybe you don't. Chiral network coverage was somehow unaffected, but unfortunately, thousands of people were caught in the explosion. And you know, every time this happens, I can't help but think about Igor. Так, про людей у червоным і що було полепшено. Давайте про людей у червоным, що чуйно. I suspect it was a squad of ghost mechs myself. I heard about you shutting down that weapons factory, but arms and ammo are still finding their ways into the hands of bad guys, aren't they? So Higgs is still stirring up trouble behind the scenes. Хікс адкусці ўсё яшчэ працягвае друкаваць зброю паблізу тут, хутчэй за ўсё. Put a stop to his activities. And the weapon data we shared with you is one of the products of our efforts. I tell you, a world where we don't need these damn things can't come soon enough. But on the bright side, we at least have some researchers who are based in Lakeside Fort Knott helping us out here. And if you're up for it, maybe you can help us with our work too. Well, the grenade launcher has been configured to fire EMP shells. Надзвіньте Original Sin 2 відправляється ще 500. Дякую велике. Doesn't matter. You can use it against all types of enemies. Now the cargo catapult still does exactly what you'd expect. Lets it fling containers to the tops of mountains and whatnot. However, you can now also use catapults to launch certain throwable weapons as projectiles. Катапульта можна як літеральна артилерія користатися зараз. Integrated camera to tweak trajectory and aim for a specific point of impact. It's a way of attacking targets in hostile areas from a good, safe distance. Pretty cool, right? Ну, по сутності можна грузовою катапультой користатися як зброєю зараз. Увогуле, другая частка вельмі военізіраваная у параўнанні з першай. Што, в прынцыпе, трапляе пад тэму.
І вось размовы Хікса і ідэю. Калі першая была выключна пра аб'яднанне людзей, зараз пра канфлікт паміж людзьмі, якія як бы бліжэй адзін да аднаго становяцца. Figured if I did, I might get a chance to see you again. That BB pod you're carrying is different than I remember. Doesn't have my brother's keepsake attached anymore either. But hey, life's not just about things. Promise me you'll never forget Igor, Sam. He's gone, but he still feels so close, you know? Sorry. We should probably talk about work. An order with your name on it just came in. A request from a guy not far from here who spends his days fishing in the tar. Come to think of it, I believe he's one of the precious few survivors of the Lakeside Fort Knot Void Out. It's filed under sub-orders on the delivery terminal here. Наступны заказ будзе для чалавека, які перажыў войдаут тут, на месцы горада. Keep on keeping on. І ловіць рыбу зараз, толькі гэтым займацца цэлымі днямі. У гэтым жа месцы. Also, we've identified what may be a ghost mech outpost. I'd like you on standby. Your next order might be a dangerous one. Зноў больш зброі, больш боек. Давайте. Даверм груз, які тут яшчэ перажыў нашыя ўсе гэтыя прыгоды. У абсерваторыі. Вось гэта ўсё адпраўляецца. Шмат розуму, не трэба мёртвую рыбу старнага возера даставаць. Ну, мне падаецца, там паскладаней. Всё. Так, груз. Давайте частку... Давайте частку перапрацуем. Гэта ўсю зброю, мы насамрэч зараз усю зброю перапрацуем. Нават гэтую. І з самага пачатку яе просто зробім. Таму што шмат чаго ўжо просто разваленае, у дрэнным стане. Ось, за гэтых боек яно літаральна просто разваленае. Так. Вось, усё гэта адпраўляецца на перапрацоўку. Каб нам, па сутнасці, можна было з чыстага пачаць. Адзінае, я абутак зраблю, трэкінгавы. Так, зрабіць. Цудоўна. І абавязкова не забыць. Вот тут пытанне, калі будуць бойкі актыўныя, то можа быць варта экзаскелет зрабіць сабе гэты сам баявы. Але калі гэта будуць стэлс-місіі, то хутчэй за ўсё я бы зрабіў боку, таму што я буду ўсё роўна карыстацца стэлсам. Таму я хутчэй экзаскелет бокі возьму. Таму што ён больш пад стэлс падыходзіць, шчыра, на мой погляд. Я вельмі жадаў Дзюндзіта гэтай самай. Так, вы мне на спину идете? Я хацеў паглядзець камуфляж Дзюндзіта, але я яго пагляджу, можа быць... Что за гук? Можа быць, яго ў Магеллане паглядзець? Таму што тут неяк цёмна. Усё роўна. Давайте на Магеллан сходзім. Ён жа дзесьці павінен быў паблізу прыпаркавацца. Так, ён паблізу. Давай, Магеллан. Вельмі круто выглядае. Было бы круто, канешне, яго днём пабачыць. Ён на фоне гары. Такі вісіць, вось гэты кавалак метала абсалютна не адсюль быццам бы. Давай, раскрывайся, Магеллан. Каб вы разумелі, Джунджі Іта гэта аўтар мангі рознай, але ён робіць хорары. І па сутнасці мы робім сабе касцюм з коміксаў. Так. Дзе там? Знешні выгляд.
Вось он. Джунджи Іта. Я магу яго неяк... Давайте у гэта самае, у рэжым... Так, блин, там не разгарэць... Просто не разгарэць, оно ж мелкае ўсё. Ну там ледь. Я не ведаю, як побачыць, што... Ну реально, там же ж не бачна ні халеры. Ён типа павінен быць з коміксамі. Блин, сам не знікай. Да ё-моё. Давайте я... Блин. Камера, супакойся. Я просто яшчэ ў закрытым памяшканні. Да. Задница. Да, ё-моё. Так, давай. Так. На ногах можа нешта ўбачыць. Да, ё-моё. Я шчыра не бачу. Я прям не бачу. Я спрабую тэкстуры пабачыць хоць адзін твар які-небудзь, там чалавека разарванага, нешта такое по тыпу, што альбо хаця бы просто персонажа нейкага. Там ні халеры не бачна. Момант. Так, вярнуўся, мне тэлевізор пачаў выключацца ўжо. Ну, бачна твары? Дзе? Вось хоць адзін просто. Я рэальна нават ні адзін твар не бачу. Ну, там нешта па тыпу угадваецца, але прям характэрна для Джунджи Іта, вось як он людзей малюе, я нешта, ну, вось прям не бачу гэтага. Руку бачу вось тут. Нешта такое ёсць, блин. Вось ногі бачна. Але вось, ну, прям нешта пазнавальнае, ну, я такога не... А, вось. Вось тут бачу. Бачыце, раптоўна. Оп. Чалавечы твар. З нашага боку там... Можа спіну, калі поўнасцю разгрузіць, нешта можна пабачыць. Біці будуць падыходзіць бліжэй, каб разгледзець. Вось, дарэчы, тыпу, яно... Гэта маскіроўка спецыяльна супраць біці, таму што яны нас заўважаюць менш. Што цікава. Вось, але сам мы адправім на пачынак. На Divinity Original Sin 2 адпраўляецца яшчэ 1000. Мы зараз будзем скончваць, я буду вас адпраўляць далей, паглядзім, хто у нас чым займаецца, а у нас яшчэ і катсцэны ёсць. Sam. Yeah. Nice. Што гэта ўвогуле за катсцэна, што адбываецца, хто не ведае Tomorrow. У Tomorrow здольнасць дотыкам... Яна працуе як Timefall. То бок яна аб'екты вакол яе могуць старэць, яна дакранаецца да аб'ектаў, яны вельмі хутка стареюць. Але дагэтуль яна карысталася гэтым не бескантрольна. То бок і калі яна альбо ўключае гэта і аб'ект імгненна развальваецца на кавалкі проста, альбо яна гэтага проста не робіць. Вось. І тут яна вучыцца з гэтымі яблыкамі, яна вучыцца старэць, але з пэўнай хуткасцю аб'екты. У выніку яна бярэ няспелыя яшчэ яблыкі, і старэе іх да вось моманту, калі яны будуць спелыя. Просто калі яна гэта не кантролюе, то тады яблык па сутнасці гніе адразу. І вось гэта яна і трэніруе, і таму я так шмат гнілых яблыкаў зараз было. Яна дала нам якраз такі ўжо сам удалым стане яблыкі. Яго можна ўжо есці. Так, давайте перадаю вас далей.
мы будем працягваць гульню Death Stranding, мы будем працягваць у наступны раз, то бок у панядзелак. Будем хутчэй за ўсё, чым мы займемся, гэта трошкі па сюжэце, спалучым вось гэта возера і ўсё навокал, а потым будем займацца, можа быць, там нейкімі просто дадатковымі квестамі, там што дадатковых квестаў у нас якраз такі ў пачатку, каля якога мы зараз знаходзімся. У нас іх шмат, я іх не кранаў. Вельмі файная нагода нагнаць гэта ўсё. Ну, вось. А вас я перадам далей. Я зараз пагляджу, хто у нас ёсць. Так, хто у нас ёсць? Ёсць у нас усе на месцы, ён зараз ганяе Сілксонг, я вас да яго перадам, ён далёку ўжо неяк даволі ў Сілксонг, далёка забраўся. Вось, вам жадаю добрага дня, мы побачымся з вами заўтра на Might and Magic 9, на Моцы і магіі, гэта РПГшка ў сусвеце Моцы і магіі, як не дзіўна. Так, добренька, перадаю вас далей.